справа. Дык вось, сёння я вам пакажу круты імбрык, які я зрабіла, так, і вы можаце пабачыць, так, прашу рабіць фотачкі Міхася, што гэты імбрык можа вам наліць, напрыклад, ну, не ведаю, жоўтую вадзічку, калі вы захочаце, так, але можна наліць і сінюю, так. Вось, і гэты імбрык працуе па законах фізікі, так як я фізік і мастак, творчы чалавек, можаце пабачыць. І хто ведае, як жа такі імбрык працуе, так, ужо ёсць дзве рукі, цудоўна, але Паша гэты быў, па правай руцэ быў першы, калі ласка. Насколько я памятаю, одну сверху, и там вакуум, який не дає вливатися в этой полости. Супер! Так, зараз я вам пакажу, як гэта насамрэч працуе. Гэта прыкладна то ж самае, што распавёў вось Паша, так. Гэта імбрык, у якога двайное дно, як вы можаце пабачыць, і гэта амаль як у кожнага беларуса, да? А ёсць такі прэзентацыйны імбрык, які паказвае, як насамрэч, што адбываецца ўнутры, так, і зараз мы з вамі можам пратэсціраваць, як гэта працуе, і вы візуальна пабачыце, як, так. Раней я не вельмі шмат увагі удзяляла розным эксперыментам. Мне падавалася, што гэта як несур'ёзна, увогуле, ну, як бы, які сур'ёзны фізік, там, теоретик, так, ці інжынер будзе паказваць эксперыменты. Але насамрэч я зразумела, што гэта не так, так, і чым чалавек больш ведае, тым больш яму хочацца данесці гэту інфармацыю да іншых людзей, але даносіць і перадаваць веды – гэта вельмі складаная задача. Гэта ўвогуле задача чалавецтва, як перадаць веды і досвед. І вы можаце пабачыць, так, вось гэты імбрык, дарэчы, я зрабіла мадэль гэтага імбрыка, так, то есть я яшчэ інжынер, так, раздрукавала на 3D принтере, вырезала з лазернай резкі, так, і вось вы можаце пабачыць, што як ён працуе. Абсалютна так, як Паша распавёў, так, калі я заціскаю адну з дзірачак, то, дзякуючы таму, што у нас ёсць атмасферны ціск цісне на блакітную вадкасць і не дае ёй выліцца. Ну, вядома, нейкія капелькі могуць выліцца, але збольшага не. Так, ну, вось ужо ператрымала. І вось мы бачым тут, ну, ўжо тут можна, конечно, заціскаць іншую дзірачку, але ў ёй ўсё роўна нічога няма, і вось вы бачыце, як гэта працуе, так? То гэта як бы сечение, да, гэтага ж імбрыка. Так, такія мадэлі я магу з лёгкасцю расшарыць, гэта мой план, выкласці іх кудысьці на веб-сайт і атрымоўваць за них данаты, але ўвогуле расшарыць іх як open source файлы, каб іншыя людзі маглі іх паўтарыць. Першыню я пабачыла гэты эксперымент у Стив Мода, я так меркую, такі навуковец, які робіць шмат всякіх крутых эксперыментаў, можаце тиктокі яго знайсці, ён на англійскай мове вельмі займаецца. Дык вось, сёння у нас больш такая нефармальная сустрэча, і я запрашала збольшага ўсіх тых людзей, з якімі мы працуем разам, так? Таму, калі ласка, я прашу, перад тым, як я дам слова Алісе, так, сёння мы разам, я шляхненькая Аліса, так, правіцу, да? Насамрэч, я зовут Аліса, то есть это не штучна. Дык вось, таму я прапановваю падняць руку тым, хто прымаў удзел, нейкім чынам ці не памылка, так? І наша мэта, пазнаёміцца, так, пазнаёміцца, і вы будзеце ведаць адзін аднога. У любом выпадку кожнаму будзе прадастаўлена слова, так? Вы будзеце ведаць адзін аднога і будзеце бачыць, якія класныя цудоўныя людзі. Самае важнае, якія робяць нейкую справу. Не проста трындзят, а за словамі якіх стаіць праца. Вось такімі людзьмі можна пазнаёміцца цяпер. Так, то можаце лічыць, што гэта такі адкрыты і адначасова закрыты клуб. Так? Адкрыты з таго пункту гледжання, што кожны мог бы далучыцца, але не кожны далучаецца, а закрыты у тым сэнсе, што людзі, якія ўжо штосьці прарабілі, яны вельмі высокай якасці. Так? І такіх людзей вельмі трудна знайсці. І вы не уяўляеце, з колькімі дзесяткамі людзей я перепісваюся і распачынаю нейкія справы, і яны ніколі не заканчваюцца, таму што людзі не даробліваюць справы ці штосьці яшчэ. Таму тыя людзі, якія ўсё ж такі даробліваюць, гэта насамрэч diamonds, так? То гэта вельмі як бы крутая подборка людзей. Я хочу сакцэнціраваць вашу увагу на гэтым, таму што во многом лічу, што ў беларусаў існуе праблема
Белорусы не ценят один одного, они не ценят своих разумных людей, не ценят их розум, не ценят их творчасць. І моя мета справіць гэту сітуацыю. Так, і таму мы ў тым ліку знаёмімся тут. Таму хто удзельнічае ў памылках? Хто гэта людзі, каб я побачыла і паспрабавала зразумець, ці я вас на фотках дзесьці бачыла. О, ну ўжо немало людзей. Я прапаную тады пачатку Алісе распавесці пра сябе. Яна сёння мой кампаньён, Таня зараз на маё месца. Я пакуль буду рыхтаваць вам другі эксперымент. Пасля я дам слова кожнаму чалавеку, першую чаргу кожнаму чалавеку, які нейкім чынам удзельнічае, дапамагае, каб вы распавялі не мне, а ўсім іншым, але мне ў тым ліку, так, што вы рабілі, так, і гэта магчымасць вам як бы пабачыць, хто што прарабіў, можаце паказаць у часопісе, калі гэта какой-то твор, што вы намалявалі, можаце пазначыць, паказаць, калі гэта нейкі тэкст, які тэкст вы напісалі. Вось. А у мяне будзе яшчэ, напрыклад, ты другі. Аліса, што тебе мова? Всем вітанки. Меня звать Алиса Солдатова. И я дизайнерка, массажка, матерь. Вось это вось моє. Так. Артур, скажи привітання. Чей? Так. Займаюсь я тем, что веду ДНД для детей. Это такая нарративно-ролевая гульня. И у помылки я займаюсь визуалом. Я малявала иллюстрации, малявала комиксы у соавторстве с своим любимым мужем. Вот он, так само. Я тебе пришла в голову идея того, як змінити логотип. Окей. Як в Гуглі я трапила помилку, сижу я в Гуглі, нікого не чіпаю, думаю, щось треба корисно зробити для білоруської науки. Бо так отрималося, що моя сім'я трохи з наукою зв'язана, а я ось той самий гуманітарій, які ось класічна во всіх сенсах. Гуманітарій у тим, що гуманітарний склад розуму – гэта тое ж адсутнасць тэхнічнага, гэта так само пра мяне. І у тое, што гуманітарый, які можа бачыць сусвет як канкурэнцыю тэкстаў, гэта так само пра мяне. Тому я вийшла, ну я можу малювати, я люблю малювати. А тут, помилка звін, дайте так само. Я так само хочу щось помалювати. Я написала Світі. Світа казала, ну, ось ілюстрація, намалюй. А там тема була номеру «Зорні війни». «Зорні війни». А усі гіки і нерди, якими ми являємося, люблять «Зорні війни». Я намалювала майстра Йоду. Ось гэта номер 2, так, і ось ілюстрація, які робила Аліса. Так, вось майстер Йода, але гэта яшчэ не ўсё. Я зробила галоўную ілюстрацыю, але зробила яшчэ... Там яшчэ штось? Добрый друг не отклеивается, так? Так, вось... Як это вы чего казали? Дарт Вейдер. Як поліція, так? Так, вось гэта, калі што, гэта мой крэатыў. Это был дебют Алисы, так, а тут его майстер Йода мне подобает. Так. Можна листать, можна глядзець, так, працягваць, калі вас... Потім я працювала над коміксом на ту тему, якою я не ведаю насамрэч. Ну, я зараз пачала разумець, але гэта була тема, як наражаюцца зоры. І там була тема термоядерный синтез. Як ви розумієте, гуманітарії не ведають, що таке термоядерний синтез. Особливо ти, хто на фізиці малював принцес. Та де принцеса? Не бачу. Нема принцеси. Тому спочатку я читала артикули, я глядела відосики, потім я зрозуміла, що я нічого не розуміла і прийшла до мужа. Сказала, ну, потлумач мені, що це. Так. Ось так, виясняйте. Так я всього гэта, ён мне патлумачыў, потым дапамог нават сюжэтам коміксу, і вось там гэты комікс не вовремя. Вокладку да мне прыйшла Света. Аліса, а дамалюй нам вокладку. Ось, гэту вокладку малявала ўжо Аліса, так? І у нас была тэма беларускія навукоўцы, Аліса Каліва. Ну гэта насамрэч два беларускіх навукоўца толькі з маладосці, гэта моя бабушка з дзедушкай. Вау, я не хочу историю рассказывать. Вось. Я просто, спачатку... Напэўна, хто ведае мои прозвішчы, ведае прозвішча майго дзеда. Так, слухай, я до своего сорома давай расскажу, что я не ведаю, ты мне расскажешь, может быть, все ведают, але я не ведаю, так? Ну, мой дед Владимир Солдатов,
А тыя, хто хоць напэўна звязаны з хіміяй, павінны, ну, не павінны, але менавіта чулі яго прозвішча, бо ён Што ён рабіў? Про те, ён шмат працаваў з глебы для раслін і, напрыклад, цэон, які ўсе шануюць, гэта яго творчасць, гэта яго патэнт. Треба намалювати комікс ці історію про твоєго дядулю. Так. Вось я ад пачатку не хацела тебе про гэта казаць, ну, то есть зараз уже можна, таму што ты асабіста мяне ведаеш, а я не хацела проста, каб, ну, я хацела, каб бачылі мяне, а не там майго дзеда і бабулю. Я разумею. Вось, а бабуля таксама фізіка. О, Вось таму гэта яны у маладосці. вау. Історія легче, я не ведала. Вось. Ми помню, побачили столицю впершиню, як со многими тут людьми, так ми тільки сьогодні де побачили другую, так? То со многими людьми просто онлайн, але ніколи не бачили. І це саме така приємна частка. Вось самае цікавае гэтай вобласці было, я спачатку сведаць дастала адзін варыянт, потым Света кажа, ну добры, я гляджу, недобры, і перамалявала ўсё нанова. Ну, разумееце. Перфекціонізм. Так. І вось тут я рабіла вопратку. Ілюстрацыя на пачатку выглядала зусім, ну, не зусім, трошкі інш, я проста зрабіла невялікі цветакор, гэта працавала не як ілюстрацыя, а менавіта як вокладка. Мне здаецца, атрымалася блага. Ну, былі таксама нейкія цяжкасці. Напрыклад, з лагатыпам, чаму менавіта такі лагатып, бо я спачатку глядзела шмат рэферэнсаў. И что такое? Подержать хочешь? Тримай. У тебя так Про йодь на рюкзак. у тебя так само такие есть дома. Я хотела, каб гэта выглядала сучасна і трошки рок-н-рольна. Рок-н-рол задавал динозавр, а сучасна задавал менавіта гэты шрыфт, без засечак, гратэскны, каб такі трошки футурыстычны, рок-н-рол, такой немного crazy, як мы все тут. І галоўнае, чтобы это было не только як тое, што глядзі, я мастачка, гэта было як прадмет дызайну. То есть, каб шрыфт чытаўся, каб было зразумела, што там увогуле напісана, бо ведаю, што частая памылка ўсіх, хто пачынае спачатку дызайн, гэта зрабіць прыгожа, але ты адкрываеш кнігу, і ты нічога не можаш прачытаць, таму што шрыфт ці вельмі маленькі, ці ён такі прыгожы, віціваты. Таму я старалася рабіць так, каб было і прыгожа, і функцыянальна. Да, Аліса, слухай, мне вельмі падабаецца, як атрымалася, круто, і оно адрозніваецца ад таго, што было, у той же час нейкі характар новы мае, так, свежы погляд. Так, я прыадкрываю інфармацыю інсайдерскую, што на наступнай вокладцы, хутчэй за ўсё, будуць ужо здымкі пад мікраскопам, тут было, напрыклад, тэлескопа, а наступная будзе ўжо здымкі мікраскопа. Так, але какие-то пытанні, так, А можно сравнение? Вось, калі, ну, Ілюстрацыя? так вось, гэта то, як было, гэта то, як стала. Папярэдні, гэта апошні. Тільки пролягати, так, бо я вчора не бачив. Який був. Зараз, глядіть, зараз у середині пару слов ми скажемо. Аліса, дякую, так? Зараз ми, якщо можеш доповняти, так? Идея такая, что все попередние номеры верстал один человек. Это был один дизайнер, одна дизайнерка, яка робила все тексты. А апошні номер адрозніваецца тым, што его верстали 8 человек. Так? І ў гэтым частка моего безумия, тому што мне трэба спачатку падзяліць гэту працу, всім раздаць, пасля сабраць і класці ў адзін нумар. Так? І вось на гэтым этапе, мабыць, мы перайдзем к да того, што мы пачнем проста знаёмства, і каб кожны распавёў пару словаў, што ён увогуле рабіў, не ведаю, у любы час. Не абавязкова в апошнім нумары, а што чалавек рабіў на працягу усіх нумароў, так? І вы можаце расказаць гэта ўсім. Так, гэта вось такая адкрытая у нас такая можа атрымацца размова ці дыскусія сядання.
8. Так что мы просим вас, хто хоче почати? І Ну, я. так, прошу. Мені подається, я вас десь бачила. Хто ви? Меня зовут Галбин. Вам один маленький про компьютерные. Так це ви, Євген. Так, нарешті. Я вам вінна номер, так? Так. А, ні, не гэтый номер, попередній. Ні, гэтый, все, пробачте, все. Так, забирайте, так. Артикул я писал там маленький. Стив, розказуйте всім. Євген, можна я невеличку рекламу зроблю? Вельми важно, що Євген не просто написав артикул, вельми такі, вау, такі витончений про математику, клас. Боль за то, ён яшчэ і звярстаў гэты артыкул, і ён звярстаў яго на латах, так, і выклаў код. І гэты код ужо быў выкарыстаны, каб пасля звярстаць наступны артыкул наступнага нумара. Вот. Так. Так, Євген, ви говорите не тільки з програмістами, ви говорите з творчими дизайнерами, тому тлумачте кожне слово. Добре. На самом деле, я только правил. Это так, на 5 хвилин проводка походу или история и книжка. Бо артикулі, як було сказано, був про комплексні ліки, про математику. І я по любому артикулі про математику, коли на уровні для зацікавлених в школі. І там достатково шмат. Відповідно, це поражає певне технічне проблеми. Про вивчення системльовки, підготовки тексту з формулами працювання та добре. І, як правило, це праця достатково шмат часу. Але, в принципі... Так, це ілюстрація тому комплексний обід і комплексні ліки, так? Так. Великий комплексний обід. Там формули будуть там. На наступній сторінці, в принципі, можна поглядіти. Формулы школьные, але ты у меня меньше вёрт однольковая, что для школьной математики, что для нешкольной. Але, на счастье, я змог обопектися на досягнению великих покорителей, потому что не на плечи. И тут будет коротенькая история вёртки. Після стагоддя развития видавецкой практики люди дошли до того, что навучились достатково добро верстать формулу. И это выглядало вельми добро, работа, могу глядеть, оценить якость, як у конце 19 стагоддя видавали книжки. И все было достатково добро. На протягу першої половини 20 стагоддя математичні книги виглядали файно, так само. И так было недзе до перелому 60-70-х годов. Коли великие выдавецтва зразумели, что нечто занадто дорого верстать книжки нормально. Можно радикально сократить выдание книжек и покласть себе более важную кишеню, оставить это таким чином, что выдавать без нормальных якостных верстальных книжек, а просто фактично фотокопии машинописного. И недзе 50-х годов книжки почали выглядать. О, можна фото зроблю так, колона. Ага. Я вам показал. И тут падение якости было, и то я не такой ступени в 90-е годы. Нужно поглядеть, покатать. Давайте, проходьте. Это часы. Кому дорого. Это как вторую. Это я буду рассказывать. Аккуратно той час у ДСА жил такий математик, програміст, Падав Доналд. Не помню імені його, не важливо. І його вельми роздражняло то, як виглядає його науковий артикул і написаний їм книги. Тому що тримати такої в руках достатково неприємно. Тому Спадар Кнут зазнався і написав програму комп'ютерної біології, яка дозволяла одразу досягати фотографічної якості тексту на викладі, без уділу професійних верстальщиків. Як без уділу? На саме ключове, той, хто пише у теху, мусив розуміти, що робить, тому що типографія – це не тільки фізичний процес, установки літер, там, яких котлетів і так далі, складання, там, такого не буде, фотографічної помилки. Пустого не було одного вертикального
не вісела нешта, так, это не настолькі всё проста, але гэтая праграма дазволіла аднаму чалавеку на кампутары дасягнуць тыпаграфічнай якасці відэа. Яна стала натуральным чынам вельмі папулярнай сярод фізічных матэматыкаў. На сёння гэта дэ-факта стандарт падрыхтоўкі любых фізіка-матэматычных артыкулаў і кніжак. У прынцыпе, матэматыкі нават любяць у якасці аднаго з крытэрыяў таго, ці варта чытаць навуковы артыкул, называць тое, што артыкул мусіць быць верстаны ў ляд. Калі ён верстаны не ў ляд, то з вялікай доляй імавернасці стаўны прафесіянал, адпаведна, напэўна, чытаць яго не будзе. У нас нават ёсць вершык пра Дональда Кнута, перакладзены на беларускую мову, так. Кажуць, што жыве на свеце Дональд Кнут. Доктар Кнут, паверце, дзеці, проста цуд. Не пра гэта піша ён, ды ўсё адно, 5-й том яго чакаем мы даўно. Ён такі быў чалавек, які прыдумаў таксама вылічэнне з вялікімі лікамі, пра гэта пісаў Юрый Адамаў, і мы публікавалі гэта ў нумары 2, калі хтось захоча больш, можна пачытаць. Так. І апошняе. Раскажы, ніхто не ведае. Не, я не ведаю, не. Пару слоў. Зараз. Калі я алгоритмов так, було обов'язково для ознакомлення, бо там усі ті алгоритми, які використають у програмістів. Ага. Калі што дакладна назва мастацтва праграмавання, для какой-то программинг. Один мой коллега по оперативному читал, вот заснуть. Так, вялікі дзякуй. Так, Євген, працягвай. І відбувався на базі такого робили надвірна збудова, яка називається ляток. Це вже достатково просунутий пакет, який дозволяє адносно легко верстати достатково складані тексти. Ну і на сьогоднішній день фізико-математичної книги зверстані виглядають таким чином. Причому видавецтва мають своє ощадження, поскольку по-ранейшему, як правило, этот текст рисує сам автор. Все задоволені. Видавецтва мають більше грошей, автори нарешті мають нормальний вигляд своїх книг. Так. І підсумовуючи, поскольку мені треба було шмат формулу, то писав я в лятику, а потім ми це довго і впарто інтегрували. І, на щастя, дякуючи праці редакції, таки отрималося зінтегрувати в один. Так, робіце фото. Вялікі дзякуй. Євген, я вельмі рада нарешті з тобою, з вами сустрэцца. Вельмі рада на ты, потому что спочатку предгісторыя, що калі я штосьці пісала пра фізіку, Євген заўсёды прыходзіў і каментаваў, што я што-то неправільна зразумела і што мушу разумець по-другому. Я подумала, што Євген вельмі строгі чалавек, і я ніколі не знаю такім агульнай мовы, але я вельмі рада, што все насамрэч не так, так? Ну і што мы нарэшце знайшлі і нават папрацавалі, і тое, што ты, каб не стрэсаваць усіх людзей дызайнераў, так? Можна верстаць на латэх, так, і можна рабіць вёрстку, вось як сказаў, аднаму чалавеку, і гэта вельмі зручна, калі это формула, вельмі зручна. Это нереальна зрабіць, ну вось тое ж самае без толькі малюнкамі, на гэта сыдзе тонна часу, так? Можна, Так. Таму гэта была частка ідэі маей, што калі будзе больш якісь формул, то навучыцца ці самой, ці навучыць іншых людзей, ці вось пайсці да Євгена і сказаць: Євген, што трэба пачытаць, раскажы, як на латах што-то зверстаць, бо якісь парог уваходу, так? Таму што самому пачаць часам вельмі складана, просто тупа з самага пачатку, так? Вось. І каб чалавек падзяліўся сваімі ведамі, ці такі невялічкі пару сустрэч правёў, паказаў, як там што можна зрабіць, верстаць это формулы для тых людзей, якія цікавяцца, не ведаюць як, напрыклад. Так, ну, разумею. Я думаю, а на конкретике я підготую до людей, яких варто критикувати. Камунікацыя ўвогуле жорсткая з многімі людзьмі онлайн, і гэта таксама праблема, што ты не ведаеш, што стаіць за гэтым чалавекам онлайн. Ну так. Не, я насамрэч вельмі рада, я вельмі даўно марыла сустрэцца з табой. Вельмі добра. Сябры, хто яшчэ удзельнічаў? Калі ласка, раскажыце пра сябе. Мы все равно запытаем усіх, таму... Так, калі ласка, раскажы. Ліза, ты есть та самая Ліза, не можа быць. Так, зараз я буду прыгадваць, што ты малявала. Так, зараз я... Класно сики готовали.
Jeszcze nie. Так, вось у нас быў артыкул пра Наркевіча Ёдку, гэта такі як беларускі Тэсла, навуковец, і у нас была такая вельмі складаная задача для Лізы, была вельмі складаная, тому што аўтарка артыкула, она зрабіла фота на днём, на таго месца, дзе жыў Наркевіч Ёдка, яго сядзібы. А Ліза взяла і дамалявала уласна гэтага удзельніка, так, Ёдку, і так пісала яго ў ландшафт, і гэта вельмі крута. Ну, гэта яшчэ не ўсё, так, зарабіла шмат, много чаго. Так, я памятаю, было пра муклівіка, Да. так, было пра мук. Это просто иллюстрации, ну, мне падаецца вельмі такі экспрэсіўны. Да, і раскажы, як ты расказвай. Да, все сказала. Я, увогуле, як твои ўражанні, што тебе больш спадабалася ілюстраваць, якія тэксты, якія пожаданні? Ну, я памятаю, что у меня был текст необъемный для иллюстрации. Я не могла его проиллюстровать, потому что я его читала и ничего не малявалась. Я читала и ничего не малявалась. І тады я дала, можа, камусь яшчэ, да, гэта? Прийти до этой схемы. Але цікаво, що є тексти, які ти читаєш, і ти одразу ведаєш, що там може бути. А є тексти, які ти читаєш, напевно, недорослий. На самом деле, звичайно, я кажу, что любые ассоциации вітаються, так у нас амаль такого, напевно, не було. Може, перший раз тільки нам хтось зробив ілюстрацію, і більше ми запакували, тому що вона була низької розрозненості, чоловік, може бути, з цього пункту зреження не змог намалювати. Но це було до першого номера. Всі остальні ми брали, як можу сказати, що, а у тебе вельми пригожі ілюстрації. Так, то тепер ви бачите Лізу, і от можете бачити, що цей чоловік малював ілюстрації. Так. Так, хто наступний? Хто наступний хоче розповісти, хто удільничав? Так, давай, Микась. І ще розповіді про премію Карлатка. Давай. С Великобританией мне не пользовать, я близко до, так сказать, с руля часописа, ну, с помылка, писала какие были популярные, очень популярные про розные провинции. А прошлый номер там написано про кто, ну, там розные доследования раз шел. Ну и вот такое, да. Там 204 материала разных можно внести. Про гравітаційну енергію Да, Микась писав, про енергію піску. Ось, было манифест Великой Политики, это моя была бесплатность. Это третий Четвертий. Гэта ідэя, такая як бы звыш ідэя, што можна зрабіць у Беларусі, можна, ну, это умоўная назва пабудаваць месца навукі, якое умоўна называецца калайда, і калі дзесь яго будаваць, ну дзе, ну на Палесе, так? І цікавий закинули телефитами и процедуры, проводили политическую адаптацию, написали 5 разных лекций, потому что Полищуку на самом деле больше, чем 5, их там 15, ну, разных лекций. Полішчыцкай мовы. Да. Набрали одну язык, можете прочитать, познакомиться, приемно. Нібито саму Полессе гутарыць з вами і кажа, можна будаваць тут, ну, толькі на вольнай зямлі, так? Они прикопали, можно будовать. И так само с этой премией, да, в новом году мы Сонце, 8 премию, я ее координовал, было 8 номинантов, вельми все круто прошло, значит, приз сбирали сами те, кто, ну, люди, были собраны краудфандингом, номинация так само отбывалась таким максимально горизонтальным чином, 2 заявки от белорусов на навуковцев и было активное голосование. Ну, короче, все проходит классно. В этом году пауза, а в наступном году, ось в 26-м году, есть, мы уже с Вовком размовляли позавчора, что хочет до Нового года сезон, как вырастить, что безвредность. Як безвредность? Проходьте, калі ласка. Короче, безвредность в 26-м году буде, кто хочет, как забыть, помыть. Ну, ось так, да. Ще одна, ми працюємо
наступным артикулом будем сусветы по наступным номерам публиковать везде беспечные электростаты и ну, это конечно лаконично, але, конечно, ну, Так, і на вокладці я пропоную взять фото пылка под микроскопом. То есть мы с Микасом доследовали пылок под микроскопом. Это будет часть такого крутого проекта. И зробили свободных фоток. Они выложены выкладены на Wikicommons, и там кожный человек может назирать гэтыя фотки при жаданні там аналізаваць, вучыць штучны розум, ці штосьці яшчэ. Карацей, про гэта часткова таксама будзе ў наступным нумары. І хоць падаецца, што шмат усяго мы сказалі пра наступны нумар, але тым не менш, нет, у яго яшчэ недастаткова артыкула, там, калі хтось хоча што-то напісаць, можна, заўсёды можна, как бы, адказ на ўсё можна. Калі раптам будзе занадта шмат для аднаго нумара, можна заўсёды взяць у наступны, але, звычайна, не занадта шмат. Вось. Да, и вот эта премия Бизон Хиггс, у тым ліку ў гэтым годзе она не праводзіцца, таму што гэта сіламі Міхася ў асноўным была зроблена, ён пісаў все прэс-релізы, дасылаў іх во все медыа, і гэта шмат такой камунікатыўнай работы, якая не бачная, але гэта для аднаго чалавека, пры тым, што гэта не плотная работа, это яго энтузіазм, як бы так. Мы збіралі грошы толькі на прыз навукоўцу, за якога было больш галасоў. І гэта ідэя народнай прэміі «Час паўтару» пра тое, што людзі самі вызначаюць пераможцу. Так? Не нейкі камітэт, таму што насамрэч у нас няма такого камітэта давераных асоб, якія б мы ведалі, што яны і адкрытыя, і яны разумныя, і яны працуюць на ніву як бы для людзей. Вядома, в Беларусі такія людзі ёсць, но у іх няма голаса, напрыклад, хутчэй за ўсё, так? І таму гэта прэмія выглядае менавіта такім чынам, і ідэя, што самі людзі таксама выбіраюць гэтых навукоўцаў, якім хочуць даць прэмію. Вельмі цікавая ідэя гэта развілася з таго, што калі я памятаю, абмяркоўвала на пачатку гэтую ідэю з дзяўчатамі, з якімі мы в асноўным рабілі нумары, так, это дызайнерка і Нафта Какан, моўная рэдактарка, то першы іх водгук быў такі, што пэўна, лепш зрабіць прэмію на артыкулы, не для людзей, якія штосьці зрабілі, а прэмію тым, хто піша артыкулы, так, у ЗІН. Але як апынулася, што не кожны же чалавек прачытаў все артыкулы, так? А разумееце, ацэніць артыкулы складаней, чым ацэніць унёсак чалавека, так? Калі вы просто прачытаеце пра яго абзац інфармацыю, падумаеце, о, гэты чалавек, не ведаю, робіць лекі ад рака, гэты чалавек, не ведаю, там, самолет зрабіў, ці нешта яшчэ, гэты чалавек придумаў новы алгарытм. Лягчэй прыняць рашэнне, каму даць прэмію на базе той інфармацыі, якую вы ведаеце невялічкай, а праробленай працы чалавека, чым прачытаць все артыкулы і выбраць лепшага, так? З чаго гэта вынікла? З таго, што насамрэч мы атрымоўваем вельмі мала адваротнай сувязі пра артыкулы. Вельмі рэдка хтосьці піша, ой, мне падабаецца гэты, так? В основном ніхто не дае ніякай адваротнай сувязі, каб вы уявілі, так? Таму у тым ліку я как безумны шляпнік, гэта чалавек, які існуе без адваротнай сувязі. Таму без адваротнай сувязі вельмі цяжка зразумець, што адбываецца, так? І так далее. Так, это, конечно, не коммерційная таємниця. А які приклад, наприклад, читацької аудиторії, коли наогул... Мы друкуем 10-50, мы друкуем 50 нумароў, і яны разыходзяцца. Але, улічваючы то, што 20-25 чалавек гэта стваральнікі нумароў, і мы ім раздаем просто нумары гэты нумар бесплатна. Значыць, купляюць каля 30 нумароў. Гэта не так шмат, так, купляюць. Притым, часткова гэта тыя людзі, якія падпісчыкі. У нас каля 35 подписчиков, значит, 10 евро с кожнага месяца у іх списывается. Некаторыя з іх могуць запытаць часопіс, і ім тады я просто высылаю за то, што они подписаны, ніякіх дадатковых грошай з іх не бярэцца, але не ўсе гэтыя подписчики запытваюць нумар, так? Тым не менш, PDF для іх таксама адкрыта бясплатна, і PDF мы выкладаем на GitHub, але мы не лічым скачивання, у тым ліку мы не лічым. Калі хтосьці бы хацеў заняцца статыстыкай і ведае гэта зрабіць, можна паспрабаваць, але гэта не было маім інтарэсам, у тым ліку у мэтах якоїсь бяспекі для беларусаў, каб неважна, як шмат людзей, ці як яны спампавалі. Ад пачатку, калі мы спрадаем нумары вот гэтыя PDF, то даецца лінк на Google тэчку, і там... Так.
Карацей, гэта ўсё адкрыта, калі раптам хтосьці захоча сказаць, а можна зрабіць іншую інфраструктуру, можна, прыходзьце, рабіце, я вам расшарюся паролі, рабіце. І у гэтым і справа, што ўсё адкрыта. Іншая справа, што не всем гэта цікава рабіць, так толькі гэта. А как я звычайна кажу, адказ можна, так? Дарэчы, пакуль мы сказалі про GitHub, я хочу адзначыць Алексея, того чалавека, які з часам дапамагае. Алексей, раскажы пару слоў, чым ты займаешься? Для тых, хто тебе яшчэ не бачыў, так? Я в какой-то момент просто написал одну статью, какой-то номер, мне как третий. Зараз знойдзем, так, зараз знойдзем. Да, написал статью про систему счисления. Вот. Вельмі круты таксама артыкул про математику. И что, и с тех пор я думаю, что надо написать еще что-то, но так как я еще и учусь параллельно, у меня на уже абсолютно нет времени. Вот, но в какой-то момент я помогал, до сих пор помогаю с тем, чтобы выгружать все эти номера уже бесплатный доступ на GitHub. Вот, как бы для этого у меня всегда есть время, всегда есть возможность, поэтому это это гораздо проще, чем мне писать. Але я хочу подкрэсліць, што гэта таксама не проста, Алексей. І важна нават, калі я просто написала Алексей, Алексей, зможаш дадаць на GitHub? І он такі, да, могу. І я так, я зараз хутенька туды файл выніковы нарэшце ствару, да, які можна распаўсюджваць, тому што бывае, ты робіш так шмат, што у цябе няма сілаў завершыць некую невялічкую справу. А як толькі ты ведаеш, што ёсць чалавек, які можа зрабіць наступнае дзеянне, ты такой раз і ў той жа дзень праз гадзіну все зрабіў. Так, ну, такое. Таму вось гэта круто. Вот. Вялікі дзякуй, так. Гэта немало, так. Вот. Я помню, как и статью про криптовалюту, по-моему, про блокчейн, мне кажется. Была такая статья, которая... Было. Іншага математика. Так, ты вычитывал, ты ее читал. Так. И, конечно, я пробовал. Я еще ничего не понимаю. Ну, вроде, ну хорошо, что-то как-то разобрался. А потом через год у меня блокчейн в университете в качестве примера. Опа! Вось гэта поворот. Гэта не было запланавана. Да. Так, напэўна, у нейкім нумары 6, может быть, у нумары 6, там было таксама іншы матэматык напісаў, так. Добра. Сябры, хто яшчэ прымаў нейкім чынам удзел? Падніміце руку. Хто яшчэ не сказаў пра сябе пару словаў? Бо гэта пляцоўка для знаёмства. Так, дзякуй. А скажите питание, я хотела, чому помилка? Гэта пытанне мы таксама адпавядалі, што шмат разоў вы можаце загугліць многочисленныя шматлікія мае інтэрв'ю на эту тэму. Карацей, прабачце, я просто жартую. Памылка пайшло першасна, мы выбіралі назву, былі такія скучныя назвы ад некаторых знаёмых накшталт Сусвет ці штосьці такое, да, которых ужо сумна ад адной назвы. І я прапанавала назву памылка вымярэння, таму што я працую ў асноўным лабараторыі з прыладамі, я фізік, і мне гэта вельмі падабаецца. У кожнай вымяральнай прыладзе закладзена памылка, да? У кожнай вымяральнай прыладзе ёсць памылка, якая роўная палове самога малога вымярэння гэтай прылады. Вось. Але дзяўчына-дызайнерка, якая рабіла дызайн, і яна вырашыла, што 2 слова занадта доўга, дызайнерская пункту гледжання. Да, часопіса. І таму вона пакінула памылка. У тым ліку у яе быў тады прэферэнцыі да таго, каб назва была менавіта на лацінцы, так, это была прапанова, і вось так атрымалася. Так. А яшчэ гэта такая псіхатэрапія для беларускага грамадства, таму што беларускае грамадства баіцца рабіць памылкі, а мы кажам, мы зрабілі ўжо 8, мы нават варуем. Бог, не страшно. Ну, гэта у тым сэнсе, і цяпер зусім іншы погляд на сітуацыю. Ты можаш сказаць, што ты ганарышся тымі памылкамі, і ў любым выпадку любое амаль адкрыццё пачынаецца з нейкіх памылак. Вельмі шмат, напрыклад, там адкрыццё пеніцыліна, так, гэта нейкі грыбок, які там выпадкова трапіў у гэты лабараторны эксперымент, і было заўважна, што вакол яго гэтыя бактэрыі памёрлі, да, з гэтай хваробы, так. І вось гэта таксама памылка, з гэтага пачалося адкрыццё. Мы просто гэта ў нейкім сэнсе атрэфлексіравалі на такім падсвядомым узроўні,
А когда пошли про это говорить, апынулася, что это так и ёсць. Так? То есть это не было такое доследчая праца на гэты конт. Это было з уласнага досведу, может быть, так. Вот. Так, Приготовление нового гумору, когда работает в помощи. так. Так. Хто яшчэ не сказаў, пару слоў скажыце, хто яшчэ штосьці пісаў, потому что вось я запрашала менавіта у тым ліку тых, хто яшчэ не пісаў. Я перад тым як даць слова яшчэ адной удзельніцы нашай сёння, якая прыйшла, ура, тут падзенне Оля прыйшла, я хочу запытаць спачатку, бо у нас было такое кола, ці ёсць тут яшчэ мастакі, дызайнеры, з якімі мы працавалі, але хто пра сябе не сказаў. Тільки консультант. Так, ні, добре, так пакуль ўжо Паша молодец, ён нам падтрымліваў і каментары добре даваў, гэта цудоўна. Так, так, бо я візуальна вельмі кепска запамінаю, калі з чалавекам я яшчэ не бачылася. Я думаю, нібыта я бачыла ту дзяўчыну, але так перад усімі сказаць, так, ты што ты рабіла? Лепш вы самі скажыце, калі ласка, раскажы. Цябе завуць? Воля? Воля Франкевич. Браво, Воля Франкевич. Зараз я пройду. Я раздаю, артикуляция, биорегистрации, а по системам включения, да, такая система включения и акулы на них там. Так, вельмі круто, вялікі дзякуй, Оля, супер. Так, то, слухай, працягвай, калі ты захочаш, заўсёды мы рады его бачыць, якія, ну, якасць на ілюстрацыі можа хтосьці намаляваць. Ідэя такая, што вы можаце знаёміцца і рабіць свае ўласныя праекты, якія заўгодна, творчыя ці не толькі, так? Так, я ведаю Ульяну, которая можа пару слоў павесці. Ульяна, привет. Пару слоў расскажы. Я не верю. Я чувствовала, что я не писала, я на кухню, держала диалоги, неверно вместе, как развивает организм сам, начинает то, что отбывает один. Вялікі дзякуй, Ульяна. Так. Слухай, калі у тебя будзе магчымасць, абавязкова пішы яшчэ, так? Ты бачыш, што я прыцягваю цябе гэта запрашаць. Я не могу згадаць, якім гэта было нумары. Так. Ну, так, да, проект кліент. Так. Гэта, да, вельмі круто. Добра, так, ці хтось яшчэ пра сябе не распавёў? Окей, калі што, далучайцеся, так. І зорка нашага дня. Я не прошу, Галину, долучайся. Гэта вельмі рада бачыцца. Таксама вельмі было цікава, што мы з Джейн Мос, гэта такое псевданім, такое імя, працавалі ўжо пэўны час, але мы таксама ніколі не бачылися, тому што я нават не ведала, як ты выглядаеш. Гэта вельмі круто. І раскажы пра, як так атрымалася, што ты далучылася ўвогуле, калі хочаш. Раскажы, што ты рабіла. Всё что угодно, рассказывай. Мой творческий псевдоним Джейн Мосс. Вообще меня зовут Женя, и я впервые про помылку узнала в Инстаграме, увидела у коллеги, и там как раз был поиск художников. Меня это заинтересовало, потому что это моя какая-то особый мой пунктик совместить творчество и науку. Я вообще хотела всегда комиксы рисовать на такие темы научные, а здесь такая возможность случилась. И получается, первый раз я нарисовала комикс про сон. Вот в этом номере как раз он был. Так, я памятаю, что нет, дагэтуль яшчэ была иллюстрация для квантовая. Да, точно. Первая была иллюстрация про... Это уже был комикс. Да, второй комикс про сон, и мне очень понравилось, и я поняла, что мне хочется прям больше комиксов делать. Это такой стык творчества и науки, мне очень нравится.
И следующий комикс уже был про воду, про ее разные состояния. Я решила это так миленько обыграть в виде котиков. Вот он, вот. Гэта апошні, так. И рисовала головную выяву до номера. В целом я могу сказать, что я, если что, очень заинтересована в таких вот проектах, как раз стык науки и иллюстрации комикса, поэтому в целом еще максимально открыта для коллаборации среди художников, так что, если что, давайте общаться, что-то вместе придумаем. Эксперты, шоколопедцы, так, это у нас есть такая девчина, якая піша постоянно про квантовую механику, вельми крутые артикулы, и вот это один из, першая иллюстрация была Дэнни, так, вот, и пасля яна пошла як по нахиленной до них, і уже комікс з головною виявою, і виглядають вельми шиковно, якби. И важно, что ты сама придумывала сценарий для этого комикса, да? Это вельми важно, потому что часом мы спробуем, ну, некому стакан натхнить, а мы так таки вообще, ну, коли вы мне дадите вот уже сценарий, я тогда все намалюю. Але так я не могу, да? Вот бачиш, так, вот Алиса розповідала свою історію, що їй Паша допомог, так, это вот Ну так, вот там по науковій шапці лімітка і це було ну, Тому так само, коли у вас, може бути, немає сили написати цілий артикул, так? Але є сила написати некий на кшталт як сценарій, ви уявляєте, це в вигляді діалога, некого, так, некую ситуацію, то можна придумати щось. Причому часом, ось, чому вже Женя, вона може бути відкрита до такого, що обміркувати, щось намалювати, що недокладні інструкції, да? Я только за. Я даже и думала, что можно добавить в журнал именно какие-то, не знаю, ту же самую биологию, например, взять или что, и придумать небольшой сценарий на разворот и какую-нибудь конкретно небольшую тему обыграть визуально, и мне кажется, это классно. Поэтому я максимально открыта. Здається, там, де Ніка Дівчина робила такі, як більше інформаційні картки про нечто, да, то це був не доклад, так само ідея, коли ви просто ведаєте, як би ті колодки, да, ніби того хотіли, як пост написати, зробити картки з 5 важних ідей, там 5 книг, які варто прочитати. Вже, до речі, ось сьогодні вельми цікаво, Євген, коли ти показав про вертку, да, і ти сказав, вертка розвивалась з гэтай книги. Це ж вельми цікаво, і про це мало хто ведає. Ну, я могу прикладно уявить, а коли що тільки дизайнер, візуальний дизайнер, он ще все в вогулі такі не просто. Ну, это давняя вельми история, на самом деле. Мало кто памятает себе. А ти пам'ятаєш, що? Я старый, я памятаю. Ну так. Ну вот. Тому так, это круто. Так, Джейн, вельми круто, що тебе трималося, приїхати, дуже рада. так, і трапити шиковно. Так, у нас є ще 8 хвилин, акурат, для наступного моєго експеримента, так? Зараз, вибачаюся, я, напевно, його буду показувати вот тут. Да, прошу на некий час переміститися. Зараз. Так, зараз я вам... По-перше, мені нужны допоможні люди. Зараз побачимо. А от тримається експеримент чи ні, у будь-якому випадку ви отримаєте печеньку. Тому, Аліса, коли ласка, передай кожному чоловіку по одній печеньці, яка не зламана, так? І візьміть просто печеньку, яка не зламана. Коли зламана, візьміть іншу печеньку, так, яка, ну, знаете, что она не раструскана, там, так, не поделена на маленькие участки, так? Передайте кожному печеньку, и покуль не ешьте, они не отравлены, але это частка эксперимента. Возьмите себе печеньку, так? Да, придется после, конечно, там руки можно помыть, ну, это уже... Это частка эксперимента у любом выпадку того, які в лабораторії, ну, так? Глядите, этот эксперимент придумала не я. Так, вы можете остаток при желании вернуть мне, это будет мой обед. Ці можете взять, не страшно. Кому мне возьмите по печеньке, так? Так, прошу. Нормально, так, нормально. Короче, науковці Масачусетського інституту МІД, як ведаєте, це вельми популярний такий інститут в Америці, який досліджує всякі безумні речі.
навукоўцы гэтага інстытута прыдумалі, а як гэта замерыць сілу, якая патрэбна, каб павярнуць пячэньку арэа, так? А часам людзі з-за таго, што ў іх ёсць некая, ну, ведаю, яны там, можа быць, хвалююцца, нейкі стрэс перажываюць, ці проста, каб забіць час, так? Яны паварачваюць пячэньку, так? Ну, вось вы купляеце пячэньку, вы яе паварачваеце і даследуеце, а, напрыклад, а з якога боку апынецца крем, а з якога боку крэма няма. Аказваецца, гэтаму было прысвечана цэлае даследаванне, так? І навукоўцы, яны натуральна адкрывалі цэлую пачку гэтых пячэнек, паварачвалі кожнае і даследавалі, а ў гэтым справа ці злева апынуўся крэм. Давайте цяпер вы можете пакруціць пячэньку і пабачым, у каго справа, у каго злева апынецца белы крэм. И... ці поделиться? Поделиться пополам. Здесь больше, здесь меньше, так? Але бывает, что пополам, больше-меньше равномерно. Гэта таксама была опция, так? Что справа, злева. Разумеете, мы зараз з вами статистичное даследование уже частково провели. Так, дякую. Так, 5, апошнія 5 хвилин. Апнулася? Не, гэта не залежыць ад таго, як круціш. Гэта Вы ж покрутили покуда. Да. Ну вот зараз трэба, каб людзі паднялі руку. У каго справа апынулася, напрыклад, да? Вось 2 чалавека справа. Окей. 3 чалавека справа. Окей. 4, да? 4. У каго слева? 1, 2, 3, 4, 5, 6. То 6 злева. А у каго пополам? Так, 1, 2, 3, 4. То есть 4, 6, 4. Але, бачите, гэта цікава. Па сутнасці, яны зрабілі аналагічна, да? Толькі один шот. Можна есть, можна. Калі хаціце, то можна, так? Дык вось. Але далей у іх пашлі ідэі пра тое, окей, а як памерыць гэта з пункту гледжання фізікі? А якая насамрэч сіла патрэбна, каб павярнуць гэтую пячэньку? Тое, за што апісвае гэту сілу, гэта ўвогуле такая з'ява, як момант сілы, так? Гэта такі круцячы момант, наколькі трэба сілы, каб павярнуць, каб раскруціць нейкі аб'ект, які з'яўляецца круглым. І адна жанчынка, навуковец, якую завут Крыстал Ованс, я так мяркую, яна придумала модель, 3D-модель прылады, якая можа вельмі лёгка дапамагчы нам замерыць, да, зрабіць гэта вымерэнне. Карацей, тут такія 2 часткі, паміж імі вкладаецца пячэнька, так? Я цяпер яе прыклеіла клеем, яе можна будзе съесці і з клеем, не страшна, але я яе цяпер прыклеіла для таго, каб яна проста адразу не развалілася, так, тому што гэта таксама можа быць, так, і як бы в арыгінальным эксперыменце тут ёсць 2 такія башенкі, так, і ў гэтыя башенкі трэба класці манеткі, і адпаведна вы кладзеце манеткі да таго часу, пакуль пячэнька не сламаецца, так? І такім чынам мы разумеем, што сіла прыцягнення, так, МЖ, якая цягне ўніз, тут колькасцю манет, вага, яна будзе роўна той сіле, якая патрабуецца, каб павярнуць пячэньку. Но менавіта цяпер я не брала з сабой манеткі, таму што яны цяжкія, а вы бачыце, я ўжо ўзяла шмат усяго. Таму прашу зараз рабіць фота мяне для пабліка, так? Што я буду рабіць? Мне патрэбіцца чалавек, які можа мае добры зрок і можа назіраць, як будзе расцягвацца пружынка. Не ведаю, ці атрымаецца з гэтай пружынкай, ніколі не паспрабавала, но мы паглядзім. Гэта прылада, якая ў мяне ў руках, гэта на монітар. Это вельмі простая прылада, гэта проста пружынка, так, якая вымярае сілу. Наколькі расцягваецца пружынка, настолькі ў нас ёсць сіла. Зараз я паспрабую проста цягнуць уніз, так, і ідэя, каб сфоткаць гэта. Мне кажется, можешь как-то поднести ближе, так? Не ведаю, калі я павторю гэты эксперимент яшчэ раз, так? Вось, і я буду гэтую пружынку цягнуць уніз, і мы паглядзім, пры якой сіле ўжо пячэнька сламаецца, так? Па суті, тут была бы окей. Окей, яна показала, ну, 10,05, 0,5. Гэта калі 0,5, гэта 0,5 ньютонаў, і пры гэтай сіле, напрыклад, пячэнька ўжо ламаецца. Вельмі хутка адбылося. На жаль, я спадзявалася, будзе дольш. Ну, і вы бачыце, што па статыстыцы таксама тут злева апынулася боль у мяне, так? Але, насамрэч, справа ці лева, можна сказаць, што гэта ў дадзеным выпадку немного рандомна, але навукоўцы, яны, насамрэч, замералі, у якім палажэнні, так? Вось у якім палажэнні ў месцы ў пакунку была справа ці злева, асталось гэта
крем на пячэнькі. Справа ў тым, што гэты крем мае не ньютанаўскую глейкасць, так? І так як ён мае не ньютанаўскую глейкасць, гэта глейкасць не падпарадковаецца лінейнаму закону, і таму яна такая незвычайная, і яе цікава, як глейкасць — гэта вязкасць, яе цікава вывучаць фізікам. Власна, з мяне ўсё. Дзякуй. Ну все, сябры. Так, Евген, гэта тебе часопіс калектыву. Часопіс на году таварыства вольных федэратараў заснавала сваю прэмію гліняны вялез, і пакуль што не было ніводнага года, калі мы вызначалі свайго лаўрэата. За мінулы год сёлета мы прысудзілі сваю прэмію гліняны вялез Віктору Жыбулю за зборнік вершаў аранжавы, які выдаў Строцаў. Планавалася, што павінны былі вручыць яму гэты дыплом
у Берлине на конгрессе, але как бы так атрымалася, что у нас такое сёння жыццё, что мы не самі вызначаем, куды нам ехаць і як нам ехаць. До Берліну я не даехаў. І вось гэты дыплом я просто зараз покажу яго. Я сёння яго передам Строцеву. Строцев тут не можа быць, паралельна у яго адбываецца імпрэза на іншай пляцоўцы. Да. Ну і шановны сябры, дай мне всю книжечку. Я просто хочу как бы на прадмове, якая адбылася у Вільні, я прэзентаваў гэтую кніжку, чаму права такая слабая. Гэтая кніжка выйшла сёлета ў выдавецтве Скарына лонданскім, і яна двухмоўная, па-польску і па-беларуску і па-польску. І яе пераклала прафесор з Любліна Беата Сівек. Ну, просто мне хацелася таксама, раз у меня уже 2 книжки вышло в этом годзе, хацелася таксама яе прэзентаваць, і колькі вершаў з яе прачытаць, пару вершаў просто, хотя бы. Гэта кніга сабрала вершы, напісаныя, ну, там, за апошнія 5 гадоў, і некалькі вершаў ранейшых, якія падыходзілі, ну, по нейкім, по канцэпцыі нейкай. Ну, такія вершы. І сёння працяла здагадка, што ведаў наперад усё, дзе коўска, дзе мулка, дзе гладка, дзе зерне пакіне асцём. І словы ж прароцтва пачулі, ды ацанілі, як здзек, ні бацькі ўжо не матулі, дзе лялькі, дзе гульні, дзе кулі, жыцця кошт згубіў чалавек. І сябра сказаў пры сустрэчы, всё будзе як мусіла быць, згадай лепш пра іншыя рэчы, адчуй, час імкліва бяжыць, стань тварам да сонца, усміхніся, аблокам чаротка плыве, і ў гэтыя ясныя высі ты выгукні гучна жыве. Лявон Баршэўскі наш славуты перакладчык, які ведае 100 моваў, польскую таксама. Дадае десяткі тры. Подбирать силок. I przyszło dzisiaj myśl niespodziewanie o wszystkim już wiedziałem z góry, gdzie kręte, gdzie proste drogi, jak podróż ziarna w otchłań ziemi. Wy usłyszeli słowa wieszcze, lecz je uznali za szyderstwo. Nie ma już ojca, nie ma mamy. Znikła beztroska lat dziecięcych, sens życia ginie w niepamięci. I przy spotkaniu rzekł przyjaciel, stanie się tak, jak stać się musi. Żal czasu na nieważne sprawy. Czas raz przeżyty już nie wróci. Do słońca twarzą stań z uśmiechem. Do chmur, co snują się po niebie. Przestworza niebios wysokości. Wykrzycz od serca. Życie wierzy. Пераклад добрый, але самое главное згублено, потому что апошняе слово «жывее», оно беларусам, я так, трошки иначе. Ну, перакладчыца, напэўна, все ж таки, да. Хоць яна вывучае беларускую літаратуру, то яна... Да. Так, і яшчэ один верш прочитаю, что, ну, который, ну, концептуальный для гэтага называется «Сябру». Не заплющивай вочы, я прашу, не заплющивай. Гэты сон, як падман у сіберны мароз. Нам вяртацца ў горад маной зацярушаны і ў лядачую вёску, якую пакінуў Христос. Што ты гаворыш, што вечар ахутвае дол, роспач твая безумоўна ад дзённыя стомы. Ты супакойся, ўжо людзі паснулі наўкол, а падазренні твае, каму трэба, вядомы. Там разбяруцца, там ведаюць больш за цябе. Морак мярцвячы зрывае зялёнае лісце, гной зацягнуўся вышне воўка ад жудасных бед, нават яму не відаць ратавальнага выйсця. Не заплюшчвай вочы, я прашу, не заплюшчвай, гэты сон, як падман у сіберны мароз, нам вяртацца ў горад маной зацярушаны і ў лядачую вёску, якую пакінуў Христос. Przyjacielowi, nie zamykaj oczu, proszę cię, nie zamykaj. Ten sen jest jak złudzenie w syberyjskim mrozie. Musimy wrócić do miasta, przysypanego kłamstwami
i do lodowatej wioski opuszczonej przez Chrystusa. Co mówisz, to wieczór otula dolinę. Twoja rozpacz jest niewątpliwie wynikiem znużenia dniem. Uspokój się, wokół już wszyscy zasnęli, a twoje wątpliwości znane są wszystkim, komu trzeba. Tam się tym zajmą, tam wiedzą więcej niż ty. Martwa ciemność zrywa zielone liście. Błoto przykryło oko Najwyższego, nie pozwoliło mu dostrzec przerażających nieszczęść i drogi do ocalenia. Nie zamykaj oczu, proszę cię, nie zamykaj. Ten sen jest jak złudzenie w syberyjskim mrozie. Musimy wrócić do miasta, wysypanego kłamstwami i do lodowatej wioski opuszczonej przez Chrystusa. Ну, вот такой с этой книжкой, какая называется, эта книга называется «Чему право такая слабая». Назва походить з такого вірша, який я давно друкував у нашій Ніві. І ще, напевно, на протягу апошніх 20 років весь час у нас була така, ну, питання такое повставало, чому наша правда така слабая? Ну, от, про гэта книжка. А зараз я хотел бы презентовать свой новый роман. Вот так у меня выглядают романы по 140-150 сторонок. Не ведаю, апошнім часам уже стихла эта дискуссия, что як это может быть роман такой. Гэта лепш, чым 700 сторон. Это лепш, так? Что, чему роман может такой невеликий быть? Ну, я не ведаю, просьма французский роман взять, и просьма романов, які 100 сторонок мають. Да. Ну і що це за романи? Я яку болюче почав писати, це мой 6-й роман. Колись я на одной презентації пообіцяв, що напишу 15 таких романів, але ось тільки 6-й, то не ведаю, ці отрываються, я 15 написати, но 6-й есть. Ну, меня весь час хвилювало одно такое життєве моє питання, про яке можна сказати, питання можеш задати мені якраз про моє монгольське питання. Не, просто... Короче, что я могу сказать? Я еще роман не прочитал, но я только сегодня в руки его отрывал. Але я открывал на любым месте, просто вот абзацами читал, так все цікаво, так все глибоко. А по-другое, ты з тих людей, у которых есть не просто там вёска ці вуліца дзяцінства, а краіна дзяцінства. У меня так само есть краіна дзяцінства. Я 6 годов провел у Казахстане. Так? Для меня это рай, краіна дзяцінства. А у тебя краіна яшчэ далейшая. Это краіна Монголия. И я зразумеў, может, ты сам про гэта расскажешь. Я зразумеў, что в той далёкай Монголии с тобой здарылася такая падзея, пасля якой ты можешь 2 разы адзначаць дзень нараджэння, так? Расскажи про Монголию. Ну, справа такая, что мой бацька працаваў на тепловой станции ў Жодзіне. Яго там перыядычна пасылалі дапамагаць нашим сябрам, ну, там, братам, да, у Монголии, напрыклад, там побудовали дрэваапрацоўчы кабінет и побудовали тепловую станцию, трэба было ее запускать, там штосьці дапамагаць, вучыць этих монголов. Мой бацька заўсёды з імі сварыўся, потому что які-нибудь один монгол может не прийти тыдзень, а потом придет и скажет: а у меня батька захворел, некому было пасти верблюдов, там что-то, там я вот не мог прийти набраться. И вот мой батька заўсёды там сварыўся с этими работниками такими. Ну, и калі он, до речі, 2 разы был в Монголии, и мой молодший брат народился в Монголии, и школу скончил, калі другий раз поехали, и школу скончил в Монголии. Ему уже громадянство павінны даць монгольское. Ну, и первый раз, когда мы поехали туда, мне было 2 года, ехали цягніком, я нават памятаю, как мы ехали цягніком. Да, памятаю, я памятаю цягнік, и я памятаю, да, и я, это ж вельмі долго, и я памятаю,
как вот в нашем купе ехала одна женщинка, и моя мать остановила меня, и я читал верши, там, какие-то там... Да, да. І ось і эта жанчынка была так уражена і каже моей маці: а дайте яго, я вот еду у Монголию балет там ставить. Вот я его там как бы там... Маті говорит: какой балет? Верши лепш, напевно, чим балет. Но і там здарился такое, ну, такий випадок, що, ну, гэта было зусім невялічкае Тасон Цынгел, невялічкі такой аймак, ну, невялічкае паселішча, і там была рака, такая горная рака, і нарэшце там весь час былі праблемы с этой ракою, бо там не было моста. І вось калі мы прыехалі, гэты мост пачалі будаваць, таму што з'явілася дрэваперапрацоўчы камбінат, з'явіліся дошкі, там, ну, з'явілася з чаго яго будаваць. І гэты мост пачалі будаваць, і якраз ужо тады мне было 4 гады, і нарадзіўся мой малодшы сын там в Монголии, і маці взяла этого сына. Брат. Да, сын говорит: брат, да. Я не Сына у меня так само есть 2. І вось мы ідзем до гэтага моста, глядзець, як они там працуюць, забіваюць этой дошки. И я побег вот по этому мосте, бегу, а он там еще не забитые были дошки, и я упал, если прогал, и поспел зачепиться руками детячими за быльку. Ну и этой монголики там забивал дошки, подбег, и меня вот взял за руки и вытягнул. Но я эту историю, ну, шмат разов чуў там от батьки, от маці, завсёды, как бы... Сам памятник? Я, коли начинаю сгадывать, у меня дикий, у меня сжимается весь это вот. И только недавно мне как почал отпускать. Это такой был дикий такой жах, таки на меня опановывал, как только я про это начинал думать. Я думаю, там не помнишь, а я боишься того, чего не помнишь. Не, я памятаю той жах, який я пережил. Той жах во мне застался. Ну, бацькі рассказывали, да. Ну. И вот эта история завсёды, ну, как бы я 100 разів чув, и, повіс, и я ніколи это не асэнсоўваў для себе. Але може году 5 тому я подумал: о, блин, 4 годы, як я там за эту бельку зачепился, и увогуле, як это здарилося, что там горная река, я туды падаю, меня уносить, и она ледяная вода, як меня там выловили бы там, ну это нереально просто. То есть как бы, ну я только годов 5 тому асэнсаваў, что, ну, это был, ну, некий цуд, чему я застался живой, как бы. И вот с гэтага цуду я пачаў, калі я пачаў асэнсоўваць далейшае сваё жыццё, перыядычна ўзнікала нейкая рэч, некое здаренне, якое не мае ніякого тлумачэння. Чаму мой роман называецца эзотэрычны? Потому что гэта ланцуг розных здаренняў, якія вот не паддаюцца логіцы. Чаму так адбылося? Так не можа адбыцца. Просто не можа адбыцца. Ну і вот пачынаючы з гэтай гісторыі, ну і вся гэтая кніжка выбудоўваецца на гэтым. Ну вот, здарилася у меня такая история, что меня связывает с Монголией. Однойчі у комиссионке у поводу в 50-е годы я купил себе скураное паліто. Вельми дыхтовное. Монгольское, да? Да. Ну, я принес его додому, там, развернул и прочитал на налепке. Было написано, ну, кириллица, Монголия и пробачьте хуй. И у меня еще были некоторые. Ну, у тебя, значит, больше вот этих воспоминаний про Монголию. Скажи, ты отчуваешь некую вот сувязь с этой краиной, некую терпеть? Ты хочешь? Не, так, калі я пачаў разважаць пра гэту гісторыю, я зразумела, я знайшоў в гуглі і пачаў гугліць. І я знайшоў той мост, з якого я зваліўся.
і Зміцер параллельно со мной шукал, и так само знайшов той мост и прислал мне фотку этого моста. Да. И справа в тем, что у меня есть одногруппник, я учился в Наргасе, у меня есть одногруппник, который просто фанат вандровок. И вось ён просто уже был во всех краинах. Он поедет, например, Буэнос-Айрес, прилетает, берет там машину и вось там ездить в Бразилии. Он летит еще кудись. Он, до речі, брал мои книжки и друковался, и фотографовался с ними в разных там мясцінах там. И коли я это згадал и кажу, слухай, Монголия, ты ж ездишь, поехали. А он говорит, ну ты спозднился, я 3 года тому как раз там был. Приехал в Улан-Батор, прилетел, взял машину и ездил там по Монголии. Я зрозумел, что для меня, конечно, это краіна, для меня это легендарная, потому что мои бацькі заўсёды згадывали гэта, як они там жили, як поляванне мой бацька ходил, як он рыбу ловил, тайменя. У меня фотоздымки есть. Бацька трымае таких тайменяў по 20-30 кг, такой амаль што з яго рост, такія рыбіны. І гэта так, і для мяне з дзяцінства эта Манголія была нейкім такім дзіўным краем, такім, ну, казачным, дзе плаваюць такія здаравенныя рыбы, дзе пасуцца вярблюды побач, дзе там горы і у меня шмат просьма розных гісторый, якія про Монголию тут написаны ёсць. Ну да, я б хацеў бы з'ездзіць у Монголию, но але как бы сёння ўжо не да вандровак. А можно я 2 ассоциациями поделюсь? Первый это рассказ моего батьки, он воевал в сенсе с японцами, в войне удельничал в 45-м году. И как раз он уже тогда был в штабе, он на фронте непосредственно, офицером был штаба, рассказывал, что пришел монгольский маршал Чой Балсан. Ну так. На камне переманивал, даже, ну, я вот гимнастерка такая, как походная, а сбоку такие 2 толстые плямы, с одного боку и с другого. Значит, и каже, я спочатку думал, что это не укрывда монголов, но это была традиция. Монголы завсёды подъевши халат вытирали пальцы. И это не вынищально, хоть и в маршальском тире, а плямы его были. Ну, а другая ассоциация, это есть Виктор Шалкевич, ходил на концерт русской группы Монгол Шудан. А Монгол Шудан, есть такая группа. Это Монгол Шудан, это... Але это российская группа, здається. Да, российская. Это российская группа. Да, это ходил на концерт русской группы Монгол Шудан. Так. Монгол Шудан это монгольская почта. Монгол Шудан, монгольская почта. Да. Что, какие еще питания у нас есть? Гляди, я вот открыл. Вот. І тады пачынаеш думаць пра Вільню. Яна таксама стаіць на тым самым месцы, як і за часамі Гедыміна. І тыя вузкія вулачкі па-ранейшаму могуць вывесці ў іншы свет. Эзотэрыка. Калісьці ты тут жыў і працаваў, давно гэта было, па шчырасці не шкада таго часу. Не ведаю, як гэта патлумачыць, але Вільня насамрэч замінала, спыняла, трымала ў дымках, закінала сваімі турыстычнымі краявідамі перспектыву. Усё, што магло быць, тут ужо адбылося. На многіх камяніцах вісяць мемарыяльныя шыльды, як напамін, што ўсё, што магло быць, тут адбылося. Да. Уже нічога не відаць нет. Слухай, расскажи, якія грады у тебя галоўныя? Ну, да, у меня в моих во всех 6 романах есть скразные темы, скразные герои и скразные городы. Ну, ясно, что первый город – это город моего народжения, это Жодина. Я памятаю, еще был вучнем, там, неких там 3-4 классах у нас был гурток краевнаўчий, у нас такая была одна жанчынка,
і яна стварыла гурток, і мы все высвятляли, адкуль пашло Жодзіна, там всякие легенды, там, што нібыта там быў Жодынь нейкі там. Ну, хаця моя Я памятаю песню, з чаго пачынаецца Жодзін. Да, ёсць так. Это верш у Хадановича. Но и моя бабуля жила от Жодина недалеко, километров 12, там у фольвар, ну, таким ну, так как бы хутор Орлова назывался, короче, хутор называется Орлова. И моя бабуля ніколі не могла вымовить, и она выключно размаўляла. Я просто здзіўлялася на белорусскую мову, и она ніколі, она ни за что не вымовила Жодзіну. Она за все сказала Жодынь, она сказала Жодынь. И для меня как бы вот это ну, сапраўднае імя города Жодынь, я заўсёды і яго выкарыстоўваю ў сваіх кнігах. І Жодзіна для мяне как бы это таксама месца майго дзяцінства, і скразная тэма это водосховище Брызгалаўка, про якую, ну, есть одна книжка, якая называется Брызгалаўка, заўсёды я про яе згадываю. Это место силы. Да. Несколько раз в нескольких книгах у тебя. Да, так. Потому что, что такое Брызгалаўка? Праз Жодзіна протекая рака Плеса, ее запрудили и створили такое водосховище. Але это не просто водосховище, а так как побач стояла станция, а еще города не было шмат непотребной гарячей воды, и гэтую гарячую воду скидывали в водосховище. Была побудована такая как бы, такие фонтаны, и такие пырски такие, и шли отсюда и Брызгалаўка. И это был просто рай дзіцячы. Зимой вода. Она не замерзала. И там побудовали открытый бассейн. И вот мы жили в этой Брызгалаўцы, просто жили. Мы там ловили рыбу, там была лодочная станция. Я так вельмі люблю, я с дзяцінства сейчас это веслую на этих човнах. И когда мы с Орловым мы ездили на всех этой вандровки на выспы, для меня была головная задача всех перавесці. Я вот на это весловать, я люблю с дзяцінства. И вот как бы это такая скразная тема, но и ее скразные герои, якія и тут присутнічаюць. Это мой сябр Димыч, да, он один из головных героев первого романа «Палимсест», и тут он так само головный герой. И есть мой как бы, ну, может быть, не сябр, ну так само скажу, сябр дзяцінства. Мы на одной пляцоўцы жили Стасик, але как бы вот со Стасиком... Яны живы? Не, все померли уже, да. И яны померли уже давно, и я с ними сейчас как бы в контакте. Я с ним пишу, я с ними размовляю. Ну, не ведаю, я не могу их ник отпустить, ну, чтобы они вот зникли, и все. Димыч в уголе просто, по-моему, феноменально был таленовитый, и он так играл на гитаре, мы с ним там складали песни. Но, а Стасиком мы ездили ловить рыбу на озеро, еще одно место силы, на озеро Судабль. Это озеро уникальное тем, что оно уже было зарастало, там было, вот, воды может быть метр, может меньше нават, а все остальное это такая тваль, такие так званые сапрапели, и вот у нас были схованные там човны, лодки наши, и мы вот приезжали раницей, и по этих лабиринтах там, и это птушки, это рыбы, и это просто было такое, и Стасик был для меня вот таким компаньоном для этих вандровок, на это озеро. А коли я уже, ну, годов, может, 15-20 приехал на это озеро, я его не познал, там почали добывать это сапрапели, бо оказались, что они некие вельми лековые, там для санаторию эту грязь возят, там грязовые ванны принимаются, там это люди. Оказались, мы там в ваннах грязовых там сидели, этих лековых неких там, мы не вылазили с этой углею там, но оказалось, что это леки были. Ну и как бы вот, и все как бы, и все это зникло. Зникла Брызгалаўка, потому что з'явился город, все там зарезали, вода пошла на Белас, на город, это горячая вода. Зникла моя озеро, якое почали выпомповывать сапрапели, оно стало звычайным озером, вот такой вот, открытым, с открытой такой водой, без этих всех лабиринтов аеровых. И зникал мой лепший сябр Димыч, и зникл и нема так само и Стасика, и причем это уже отбылось давно. Это же не значит, что вот мы такие старые и зникли, а это отбылось уже, как бы, может быть, 20 годов тому. Ну и это так само в этой книзе присутнічае. Просто хочу еще, может, прочитать.
Еще городы не перелічыў, жодзін так перелічыў. Наступны горад Полацк, потому что калі я скончыў Наргас, мне трэба было выбирать, куды ехать. Ясно, Менск мне не покидали, и я выбрал Новополоцк приехать, але я уже там уже меў контакты с Сержуком Соколовойшем, які приезжал на паседжанні тутэйшых. С Орловым я переписывался, бо я написал нават рецензию на его первую книжку, и в нашем шматтиражцы Наргасовской надрукаваў и послал Орлова, и тогда мы с Орловым уже были уже знакомые. Но и коли я ехал, и коли я сказал Анатолию Сысу, что я вот все, я съезжаю по культу Тейша, я съезжаю на Полочину, он сказал: о, это рай просто. И коли мы згадаем той час, то письменников на Полочине было больше, чем в любым областным центре. Это, десятки вядомых письменников, які мели книжки, друковались. Да, вот один письменник, так само, який был. И то литературное объединение Криницы, яким керовал Орлов в той час, просто было, я не ведаю, но туды приезжал до нас Брыль, Бородулин, шмат, сейчас гости до нас приезжали, просто на паседжанне. Да. Я, до речі, написал про гэта, я написал артыкул, зараз вышла недавно книга, якую выдала Варшавский университет редактором Андрей Москвин, и там мои 5 докладов разных, и там у меня есть один доклад, у яким я кажу, что это несправедливо выводить там 90-е стагоддзі, там 90-е годы, починаючи историю белорусской литературы, вот как бы развой этой, починаючи с тутэйшых, затем ТВЛ и Бумбамблит. А на самой справе напереди были Криницы, и они были значно ранейшие за тутэйших. И это было так само, как организация литературная. Это же не просто нават литература, не громадская нават организация. То есть как бы это кринчане занимались всем. Ходили на раскопки до Тарасова, ходили ствараць школы, штосьці яшчэ в грамадскім жыцці горада удзельнічалі, займаліся некімі беларускімі справамі. И у меня есть захаваўся дзённік, где я позначал, что я за месяц раблю в які дзень. И в этом докладе я просто перелічыў, колькі мерапрыемстваў, напрыклад, адбываецца вот в адным месяцы, ў жніўні там, колькі там мы зрабілі там, што это зрабілі. То ніякі тутэйшыя просто параўнацца з гэтым не могуць. І калі просто я думаю, что в нашей ситуации у нас же такой центричность нашей литературы, что в Менску отбывалось, то головное, а то, что было у Полоцка, то не головное. Але я думаю, все это с часом... Тазики там были, унитазики зато были, да. И что, еще какие города для меня важные? Для меня важный город Вильня, для нас все важны Вильня, потому что я не просто там приезжал в Вильню, я жил и працаваў в Вильне, я працаваў на радио Балтийские хвали, разом с Дубовцом, разом с Шупом, разом со мной, Бартосиком, да, этим Антоновым, вся это Станей Сапач. Но Стані Сапач так было приемно працаваць. Да, блескучая поэтка, просто я кажу, что и для меня дорогий город, так само Белосток, я давно уже как бы там с этим Белостоком повязанный, да, и все 6 романов я записал, это я написал я в Белостоку, и книг шмат я там написал, и шмат у меня там сяброў, и с Татьяной вот там мы робим выставы Татьяниной, да, и Татьяна мает працовню там, майстэрню в Белостоку, так что вот как бы... А он становится город? Белосток? Так, я про что кажу, потому что я чуў, что вот Бельск это город истории, так, там тоже Супрос, а Белосток это вот поселище, якое вокруг чыгуночной станции разрослось, вот, и он становится городом. Я не думаю, что это просто такая придумка, потому что это придумка этой белорусов, якія там такие с Гайнаўкі и с Бельска, да. А у Белостока как бы увогуле это ж центр, хотя бы взять палац тут Браніцкого. Что, браніцкие некие вёсцы там жили, там что там, дастаткова уявить эту инфраструктуру, такого, какая была вокруг палаца. Это и есть той город новый.
І гісторія Білостока досить така. З іншого боку, мене завсёды, як би так, для меня было дзіўна, калі там разрываюць центр Беластока, а там нема культурного слоя. Как бы для Полацка это как бы дзіўна, бо калі ў Полацку штосьці рэюць у цэнтры города, то там 2 метра культурного слоя. Как бы вот это черное идет, черное, это все, вот это жыццё. То Белостоку рыюць у цэнтре города, и там увогуле там просто беленький песочек, все, там нема этого культурного слоя. Ну, просто город, значит, и он повстал там в 19 стагоддзі, 18-м. Это не там, не в 9 стагоддзі и не в 7. Ну, вот такие города, да. Слухай, да я яшчэ тебе процитую, да, так само же открыл. Парыжскі тлум мяне хутка стамляў, і тады я вяртаўся невялікую кватэру, якой другі тыдзень жыў парыжскім жыццём, і, грымнуўшыся на канапу, чытаў кнігі, балазе на паліцыі іх было ўдосталь, і што самае каштоўнае, гэта былі пераважна беларускія кнігі. Кватэрка, у якой гасцінна дазволілі мне пажыць, належала беларускім паваенным эмігрантам. З таго часу тут і цеплілася беларускае жыццё, такі сабе маленечкі беларускі анклаў. І менавіта тут, у Парыжы, я падумаў пра гэта, дакладней зразумеў. Думкі не перамяшчаюцца геаграфічна. Вось я ў Парыжы, але нельга сказаць, што мае думкі таксама зараз у французскай сталіцы. Яны нараджаюцца ў маёй галаве, але далей існуюць недзе ў іншай прасторы. Выдатна, слухай. Ну и давайте в заключение все-таки я прочитаю этот кавалак про эту... Просто я хотел про Париж. Ага, ну. Той дзень пачаўся звыкла. Сонца, як і раней, узнялося на небасхілах з-за гораў. Дзьмуў звыклы моцны ветер, які тут, здаецца, не сціхае ніколі. У небе, нібыта папяровай змеі на ніцы, на адным месцы кружлялі арлы. Тушканчыкі цікаўнымі зыркамі выглядалі са сваіх норак. На даляглядзе за левым берагам Ідара пасвіліся статкі авечак, коней, якаў і вярблюдаў. Гэта было недзе апоўдні. Мы выйшлі на традыцыйную прагулку, маці з маленькім, вельмі ўвішным і няўрымслівым сынам. Я шпарка пабег наперадзе да моста, бо чакалася, што сёння працы завершацца. Ад нашага дома, дзе мы жылі, да ракі было недалёка. Па дарозе спужаў некалькі тушканчыкаў, але не звярнуў на іх увагі. Цікавіла мяне сёння зусім іншае. Будаўнікі сапраўды амаль скончылі працу. Яны забівалі дошкамі прагалы ў насціле моста. Такіх прагалаў засталося некалькі. Усе яны былі бліжэй да левага берагу Ідару. Я без перашкоды ускочыў на мост і шпарка пабег па ім, круцячы галавой, паглядаючы на раку, на будаўнікоў і на статкі, што пасвіліся на супрацьлеглым беразе. Але найперш мне карцела пабачыць, як там будаўнікі прыбіваюць апошнія дошкі. Суладна гучаў стук малаткоў, перакрываючы халодны, гучны спеў горнай ракі. І тут здарылася тое, што нярэдка здараецца з дзецьмі, калі яны няўрымсліва бегаюць, задзёршы голаў. Я спаткнуўся і паляцеў, і не проста на насціл мосту, а ў прагал, які яшчэ не быў забіты дошкамі. Цяжка гэта ўявіць, але здарыўся цуд, які не мае ніякага зямнога тлумачэння. Я павіс. Сваімі дзіцячымі далонькамі, нібыта лапкамі маленькага птушаняткі, які яшчэ не ўмее лётаць, а з усіх сваіх полых сілаў учапіўся ў ратавальную бэльку. Унізе гучна клікала мяне горная ледзяная рака. Я стараўся не глядзець долу, глядзеў толькі ўгору, там высока-высока кружляў арол. Відавочна, ён бачыў мяне, бо кружляў проста нада мной, і больш нікога, хто мог бы мне дапамагчы. Я чуў, як закрычала мама, як гэты роспачны крык падхапілі іншыя людзі. Мяне не вучылі, як і ў каго можна прасіць дапамогу ў такіх драматычных выпадках. А калі і навучылі, то наўрад ці я скарыстаўся б гэтым, бо страх паралізаваў мяне. Сваімі дзіцячым розумам я не ўсведамляў, што значыць быць на краі жыцця, на самым краі, але нейкае іншае невядомае пакуль што мне пачуццё пра гэта ведала добра. Калі б я ўпаў у раку, мае шансы выжыць былі б зусім кволымі. Рака з ледзяной вадой, з такой імклівай плынню мне хутка панесла б далей ад мосту, максімальна ускладняючы маё ратаванне. Я вісеў над горнай ракой, а надо мной высока-высока кружляў арол. З гэтага пачынаецца вся гісторыя. Ну і што? Маем уже... Про Париж інший новополоцький автор написав: геніальні не напишуть. В голові
Принамсі. Париж Париж не не бачив бачив я ніколи, як того чорніла. Да, да. Это шлыкалось. Тому було. А сам друг. Ніколи, бутилка випита на волі, на креслі п'ю, Париж не бачив я ніколи. Ну, про Париж только хочу сказать, что у Парижа я жил к тому, что я отримал стипендию Гідройця. Был некий час, что Гідройць вырашыў беларусу падтрымаць, і тады Ігор Бабков ездзіў, я ездзіў у Париж, еще кто-то там. А где вы жили? Что это за квартира? Вот, это была Шаманца квартира. Да, Шаманца квартира, я там жил. Я еще хотел сказать, что это экономичное. Я буду с особливым почуттям читать книгу, потому что там сравнение героев Китайщины. Ёсць Я Тушканчик. напевно, один из присутных поел Так он же маленький за себя, як ты его там ел? Ну это ж Короче, так мы на мышей доелись. ну, это да. Там и сусликов Ну, ну дякую. Правильно книжка получили. Спасибо. А где был я? Нет, записывать? А, ну надо починать. Вітаю всіх на презентації, які від Академії герої Олексія Мусова, видавецтво «Родним дітям». Вітаю всіх, шановні читачі, кабри.
Па-першае, прыйдзецца паслухаць, хто напісаў гэтую кнігу, таму распавядаю штосьці пра сябе. Я нарадзіўся ў Мінску, адвучыўся ў школе, скончыў школу з сярэбраным медалём, паступіў у медыцынскі універсітэт, скончыў яго і працаваў у бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі колькі? 5 гадоў. І потым у 2008 годзе быў вымушаны пакінуць Беларусь, ну, по тым жа самым прычынам, па якім пакінулі ўсе ў 2020 годзе і раней. Вось. Я работаю по специальности, я врач-травматолог, живу в Валенсии, у меня семья, 2 детей, дорослых 16 и 22 года. Это коротенько обо мне. Про книгу. Я не буду распавядаць змест, потому что, чтобы я не распавёў, будзе спойлером, але книга написана про одну из рэчаіснасцяў Беларусі, тое, што магло бы адбыцца ў Беларусі, каб мы перамаглі. Сэнс в тым, што ў кнізе ў 2008 годзе мы перамаглі і зрабілі Беларусь такой, якая она тут описана. Люди жывуць у гармоніі з прыродай, у них ёсць тэхналогіі, але сэнс в тым, што гэта краіна для жыцця. Яна з усіх сторон абаронена сілавым полем, таму это навуковая фантастика. Вось, адкуль яно там узялось, написано ў кнізе, не буду спойлерить. Вось, і тым не менш, гэта адзінае месца на планеце на нашай, у якой вось такой тип жыцця, такой тип узаемаадносін паміж людзьмі. Гэта некаторыя называюць такой тип твораў. Дзякуй. Утопіі, але насамрэч гэта адна з рэчаіснасцей, якая можа існаваць, я падкрэсліваю гэта на самай справе. Зараз кранемся трошачкі маёй мовы. Я нарадзіўся, як я гаварыў, у Мінску, навучаў беларускую мову ў школе, але ж калі ты прыходзіш дадому, твои бацькі размаўляюць па-руску. Усе твои сябры размаўляюць па-руску. То бок, я думаю на рускай мове. На жаль, але намагаюсь размаўляць па-беларуску. Я шаную мову. Адзінае, што ў мяне не мае практыкі. Кнігу я напісаў па-руску, і яна была перакладзена. Але у кнізе дапісан кавалачак тэксту, якога няма ў рускай версіі, і яна датычыцца трактавання паняцця мроя. Мроя, мара. Там ёсць слова летутенна, якое трошачкі адраджвае вось той сэнс, у якім мы марым. Калі кранацца пытання, чаму навуковая фантастыка, не ведаю нават чаму, але ж я думаў на той момант, што много тэм закранута у сучаснымі пісьменнікамі, а тэма навуковай фантастыкі беларускай не так шырока кранута ўсімі. І вельмі вялікі ўплыў на мяне тое, што я прачытаў за сваё жыццё. 80% літаратуры, якую прачытаў за сваё жыццё, была навуковая фантастыка. Канечне, мне падабаецца і звычайная літаратура, но звычайная літаратура ўсё ж такі романтычнага плану. Мне вельмі падабаецца Экзюпері, я паважаю Рычарда Баха, я вельмі
кахаю, не люблю, а кахаю «Мастера и Маргариту». Я ее прочитал больше за 40 разов. Это сапраўды так. Мне цікава ўсё, сэр Вальтер Скотт, наприклад, Айвенго, Квентин Дорвард, Джек Лондон. Все, что касается романтики, каких-то открытцев жыццёвых, штосьці незвычайнае. Вось гэта маё. І поэтому я написал вось гэта. Як да мяне прыйшоў сюжэт кнігі, я не ведаю. Адтуль я не ведаю як. Я не могу адказаць на гэта пытанне, мне его задаюць. Чаму ты написал, як, і мне не получится адказаць вот дакладна, чаму, як і так получилось. Навуковая фантастика. Больш кажу, што я зараз пишу трылогію навукова-фантастычную. Гэта будзе дэтэктыў, але ж у стылі фантастыкі. Вось. Калі вы захаціце прачытаць гэту кнігу, яна чытаецца вельмі лёгка. Там много беларускай прыроды. Там вельмі много Мінску, там вельмі много знакавых мясцін, якія дарагія для кожнага беларуса, які там жыў, які шануе свой горад, сваю радзіму. Там об гэтым написано. Кожнага з вас зацепіць штосьці з гэтай кнігі, потому что там вельмі много локаций, вельмі много паняццяў оттуда з Беларусі. Штосьці на кранец. Ёсць там, канешне, і частка майго іміграцыйнага жыцця, то бок там ёсць апісанне невялічкага гарадка, які называецца Куера. Вось, гэта недалёка ад Валенсіі, знаходзіцца недалёка ад Валенсіі. Гэта вельмі добрый гарадок з добрымі людзьмі, і там хочацца жыць у гэтым гарадке. Ён такі добрый, такі утульны, і я яго кахаю таксама. Што яшчэ? Ну, у кнізе ёсць персонажы, і пачынае з 9 і 10 главы, там ёсць персонажы, якія з'яўляюцца маімі сябрамі. Не ўсё, што робяць гэтыя персонажы, датычацца до сапраўдных маіх друзей, але ж характары, знешні выгляд узята з гэтых людзей. Мне было цікава апісваць гэтых людзей, таму што я іх бачыў, і там ёсць уся кніга, гэта такое путешествие. Падарожжа. Дзякуй, Клавка. Уся кніга гэта нейкае падарожжа. Яна пачынаецца ў адным пункце, сканчаецца ў гэтым жа пункце, але ж апісваецца нейкі шлях, на которым галоўны герой знаходзіць тое, што ён знаходзіць. Ён аказаўся там не таму, што ён захацеў, а таму, што так было патрэбна. Паўтаруся, не магу расказаць чаму, таму што гэта будзе прамы спойлер. Усё датычыцца гэтага. Але ж я бачу людзей, якія прачыталі гэту кнігу, пакуль лецелі на самалёце. 3,5 гадзіны. Яна чытаецца вельмі лёгка, вельмі быстра і лёгка, і застаецца такое ўражанне, што вось штосьці добрае з табой адбылося. Вельмі складана размаўляць без практыкі на беларускай мове, бачыце? Але я намагаюсь. Я не буду говорить, што я не буду размаўляць па-беларуску, таму што... Не, я буду размаўляць. Не вельмі хочацца размаўляць на трасянкі, але ж што ёсць, то ёсць. Ну, по першай часткі, можа, у кагосьці ёсць якія пытанні, у вас-то не будзе. Ну да. Ты читал? А, да, читал. Да, не наспойлерить.
Усе аўтарскія зборы, якія зберу я, не выдавецтва, а я аддам на адрасную дапамогу палітвязням. Усе. Я не жыву з кніг, у меня ёсць прафесія, я врач у Европе, мне хапае. Не кажу, што я мільянер, але хапае. Так. Вот. И я жадаю, чтобы все врачи у Беларуси жили так, как мы живем тут, в Европе. В этом сенсе. Не тому, что я говорю, что я лепше за них. Нет. Есть лепшие специалисты за меня, але ж яны живут не так, как могли бы жить навогуле. Не только специалисты у сферы медицины, во всех сферах. Я навогуле у этой книге описано, як мы можем зрабіць свою краіну той краінай, у якой трэба жыць. І гэта не датычыцца фантастыкі. Там ёсць непасрэдна ідэя, як можна гэта зрабіць. Я об этом много думаў і, канешне, я пісаў гэту кнігу, пачаў яе 10-9 гадоў. Так получилось. Не тому, что яна плохо шла, а не. Спыняешься, начинаешь робить какие-то там справы, диплом, праца, дети, и потом вертаешься, але ж яна была увесь час вот тут. Садись, пиши. Добра, потым. Три страницы? Три сторонки, и вось яна передо мной, я нават и не верю, что яна ёсць. Вот, потому что яна мяне яшчэ не отпустила. Не ведаю чаму, не отпускае. Можа таму, што трэба прэзентаваць её, трэба распавядаць пра яе, але ж не отпускае яна мяне пакуль што. І я жду, калі гэта наступіць, таму што трэба ісці далей, трэба пісаць больш, што я і раблю. Але ж вось гэта вот тут усё яшчэ. Што вам яшчэ расказаць пра гэтую кнігу? Можа тое, што навогуле, акрамя таго, што мы можам сваю краіну сделать лепш, мы можам сделать лепш усю нашу планету. І для гэтага трэба толькі жаданне. Жаданне, план і ажыццяўленне гэтага плана. Усё проста. Насамрэч усё проста. Людзі мысляць іншымі катэгорыямі, а яны мысляць зараз грошы ўплывае моцна на жыццё людзей. Я не говорю, што не павінна быць грошаў у свеце, але ж прыярытэт усё ж такі павінен быць гэта чалавек з яго думкамі, з яго надзеямі, з яго жаданнямі і з яго магчымасцямі, канешне. Калі гэта адбудзецца калісьці, тады мы штосьці пабудуем на планеце. Калі грошы будуць толькі інструментам, а не сэнсам жыцця, ад гэтага выйграюць усе. І людзі не могуць гэта зразумець, і вельмі складана данесці да іх гэтую думку. І я гэта ўсё засунуў у навуковую фантастыку, каб данесці гэтую думку. Фантастыка гэта толькі форма. То, што там ёсць унутры, там ёсць і філасофія, ёсць і псіхалогія, ёсць... Кожны можа знайсці там адказы на многія пытанні, якія існуюць. І можа хтосьці скажа, што нового ты мне казаў, я таксама думаю пра гэта увесь час, і я думаю так, але ж думкі, якія я там дадаю, мне падаецца, што яны правільныя. Усё ж такі. Я увесь вось такі, как гэта кніга. То есть у мяне такія же прыярытэты, якія тут, гэта не прыдумана.
я шаную вельмі жыццё чалавеческае, сяброўства, сваю сям'ю вельмі. Гэта першае, што ў мяне есть жыцці. Гэта моя сям'я. Гэта моя жонка, мои дзеці. Я вельмі сумую без них. Даже 2 дні я вось не з імі, і мне вельмі сумна. Мы созванивались сёння, і было вельмі кранальна все гэта. Вось. Я жадаю ўсім, каб яны знайшлі сваю любоў. Гэта не так складана і складана. Аб гэтым таксама тут написано. Любоў — это тое, что движа усім, павінна двигаць усім. Любоў до другого человека, любоў до радзімы, любоў до природы, любоў до жыцці, любоў. Некаторыя могуць насміхацца са слова любоў, но гэта тыя, якія яе не адчувалі ніколі. Таму што гэта такое шчасце видеть чалавека, якога кахаеш. Гэта штосьці, што нельга апісаць. То есть любоў — гэта любоў, скажем так. Кто гэтага не пачуў ні разу, я жадаю, чтобы ён гэта адчуў калісьці. Не неулюблёнасць, не якісьці павага. Гэта вельмі важліва таксама, але любоў — гэта асаблівае пачуццё. Яно павінна быць у сэрцы. Заўсёды. Яно робіць нас лепш. Конечно, тут есть линия, связанная с каханнем. Конечно, галоўны герой закахается, и что отбудется там, прочитаете, что будет. Чему я прочитаете, я вернусь назад и скажу, что все, литерально, все, что бы я не сказал, будет спойлером. Правда. Вот. Так. Ну, так как не вельмі много людей тут зараз, будем робить конкурс. Вось, у нас задуман конкурс на лепшее пытанне. Першае. У вас вялікі шанец заполучить книгу просто за пытанне. И другі конкурс прапанаваў Павел. Ён казаў, што хто прыехаў з больш далёкага месца ад Варшавы, той таксама атрымае кнігу. Вось так. Сам заберёй. У мяне ёсць. Я прилетел в Валенсии, так. Но... Гостей есть кто-нибудь вдали? Вот. Та-да-та-та-та-та-та-та. Книга пошла во Вроцлав. Засталось и только пытание, так. Не-не, проходьте. Нас не шмат. Нет, нема шансу. А что именно поза межами мной, а не в межах? Вось, ты ж читал это. Но. Там написано, вот, чему за межами мрой. Ладно, один спойлер дам. Там у размове галоўны герой з яшчэ адным персонажам размаўляюць аб усім аб філасофіі, і ўсплывае перайсці межу мроі. І галоўны герой пытае, а у мроі ці ёсць мяжа. І яму чалавек распавядае, што у мроі есть мяжа, а пасля которой яна становіцца рэчаіснасцю. Ажыццяўленне мроі гэта і ёсць тая самая мяжа. Да гэтай мяжы яна застаецца мрояй. Але пасля гэтай мяжы яна становіцца чымсьці.
Вось. Ну, я вось так вырашыў. Ну, абаснаванне ёсць. Вось. Ну, гэта таксама, калі пішаш кнігу, ўсё ж такі трэба выбіраць, як яна будзе называцца. І лепш, калі яна будзе называцца не так, як ужо штосьці называюць. То бок, у мяне былі назвы кнігі, я пагугліў трошачку, мне выдала на мои добрыя назвы якісьці. Да. Вось. І, але ж гэта назва не должна быць, не павінна быць асабіста ад апавядання. То бок, штосьці павінна растлумачыць, чаму кніга называецца так. Я думаў назваць яе «Шагі». Ну, шагі не ў сэнсе словам шагі, ну штосьці такое, таму што там таксама ёсць, што наше жыццё не выміраецца часам, таму што час прыдумалі мы, ён не існуе. У космосе не існуе часу, паняцця час. Але ж ёсць расстаяние, адлегласць, крок. Ну, я жадаў назваць шагі, таму што я пісаў на рускай мове. То бок, наше жыццё вымяраецца колькасцю крокаў, якія мы зрабілі. Не толькі крокаў фізічных, але і крокаў дзеяння. Мы штосьці робім, гэта крок. Штосьці жадаем, гэта крок. І вось колькасць гэтых крокаў вымярае наше жыццё. І ёсць адзін феномен. Чым менш мы зрабілі крокаў, тым менш нам засталося. Не чым больш, а чым менш мы зрабілі крокаў, тым менш нам засталося. Чалавек, які не жадае нічога рабіць, які плыве па цячэнню, плыні, які плыве па плыні, ён сам нічога не робіць. Ён жадае, што штосьці зваліцца на яго зверху, можа Господь Бог, можа штосьці яшчэ, але сам я не буду нічога рабіць, я пачакаю, пакуль па рацэ праплыве мой вораг і ў гэтым сэнсе. Але каб ён праплыў, трэба штосьці зрабіць для гэтага, на маю думку. Можа, хтосьці і прав, які будзе сидзець, штосьці да праплыве. Можа, вораг, можа штосьці іншае. Але я, на маю думку, што трэба штосьці рабіць абавязкова. Заўсёды. Не сидзець, не гаварыць, не крытыкаваць, а рабіць. У гэтым сэнс нашага існавання. І большасць крокаў прыводзіць к таму, што мы зможам зрабіць яшчэ больш крокаў. Вось такая філасофія, караценька. Можа, будзе яшчэ адно пытанне. Честно? Офигел. Так, ну так, потому что яно так вылазило так доўга, не трудно, а доўга. Гэта больш, ну, потому что у меня не хапала часу на тое. І вось я что-то зрабіў, скончыў, я напісаў про то, что трэба рабіць, і я её зрабіў. То есть я сам пайшоў по гэтай кнізе і ўсё зрабіў. Гэта як, я не магу гэта зараз растлумачыць, но штосьці ў гэтым сэнсе. То вы штосьці гэта. Ну так, вельмі падобнае. Ну, я бачу, я ведаю, што гэта фізічна гэта не тое самае, але ж можа быць, калі ты штосьці зрабіў, неважліва, усе з вас штосьці рабілі там. Прыбіў что-то дома, штосьці там
зрабіў па дому или ці па рабоце штосьці рабіў. Гэта удовлетворяе. А? Задавальняе тым, што ты што-то можаш зрабіць, што ты жывы. Калі чакаць, гэта б не прыплыло. Вось так вось. І я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што вам спадабаецца, таму што я вельмі намагаўся, каб гэта было добра напісана, цікава напісана і каб людзі падумалі аб чымсьці. Гэта абавязкова. Я думаю, што у канцы кнігі ці ў працэсе чытання гэтай кнігі людзі пачнуць самі марыць. Абавязкова. А якіхсьці суперспасобнасцях, суперздольнасцях. І больш цікава для чаго? У мяне суперздольнасць не для того, для того, каб арунаваць банк і забраць грошы, а каб дапамочь людзям, каб змяніць штосьці на зямле, каб паляцець туды і паглядзець, што там ёсць, ці хто там ёсць. І навогуле памарыць аб лепшым свеце, аб лепшым міры, аб лепшым месцы, дзе можна жыць. Я вельмі хачу, каб людзі, чытая гэту кнігу, пачалі марыць пра сябе. Не пра тое, што напісана, а пра сябе. То бы яны пачалі марыць, потым жадаць ажыццявіць свае мары, і потым пераходзіць мяжу, і каб гэтыя мары скончылі быць марамі і сталі рэчаіснымі. Вось. 10. В этом сэнсе. Наколькі канчатковая версія кнігі адрозніваецца ад вось першай ідэі, першай думкі, якая... Ну, давайте так. Пообяцайте, кто яшчэ не чытаў, не будзе открывать апошнюю сторонку і чытаць, чым скончылася. Таму што я пісаў гэтую кнігу из-за апошняй фразы. Я напісаў гэтую кнігу из-за апошняй фразы, і яна ў мяне нікуды не укладывалася, нідзе. Там ёсць одна концовка і потым другая. Дык вось, ради другой концовки или ради гэтай фразы я дапісаў сюжетную лінію з абыдзеннага жыцця. Там ужо жыццё больш майго сына са сваім сябрам, куеры ў той же самой, якой я размаўляў, жыццё ў Іспаніі, трошечку эміграцыі, таму как мы пераехалі сюды, ну трошечку. Але ж там зразумела. І вось там я знайшоў спосаб, як зрабіць так, чтобы фінальная фраза была лагічнай, фінальнай фразай. Чаму я так пра фінальную фразу? Таму што вы же ведаеце Булгакаў, якога я прачытаў «Пятый усаднік Іудеі» Понцій Пілат, і гэта некалькі разоў ідзе і сканчваецца гэта. Вось. І мяне, вдохновило. Натхнило. Я здесь подтягнул белорусскую мову больше на все. Не, так и есть, потому что я, ведаете, вы бачите, я намагаюсь размаўляць. Гэта складана, і акрамя таго, усе тыя, хто пераехалі ў другія краіны, павінны вывучыць мову гэтай краіны. І мне цяжка, тому что у меня испанская вылазит, я ее блокую, и трошечку складана з гэтым. І беларуская мова у дадзеным выпадку, я ее вельмі жадаю. Я жадаю, каб яна усталявалася у меня в галаве, каб было больш практыкі. Беларуская суполка ў Валенсіі ўсё ж такі размаўляюць больш па-руску. Ёсць там 2 чалавекі, якія размаўляюць на мове, але ж я не так часта з імі бачуся, як жадалось бы. І вось у гэтым сэнсе, канешне,
шкада, што немагчыма жыць у Менску, дзе ты можаш адшукаць чалавека, які размаўляе, схапіць яго, размаўляй са мной. Жадаеш кавы, піва, размаўляй са мной. Такое немагчыма зараз у Іспаніі. Ну, такія рэчы. Вось. Але не хвалюйцеся, беларуская версія кнігі добра адрэнавана. Так, я на перакладзе на Тарашкевіцу, калі мне прыслалі ее на рэдактуру, я ее адкрыў, пачытаў трохі, яна чытаецца па-беларуску інакш. Сапраўды, яна інакш чытаецца, для мяне гэта было нова прачытаць па-беларуску сваю кнігу, дзесьці там даже скупая мужская слеза пацякла перед монітором, не буду прыкладаць, але ж так, гэта вельмі, гэта для мяне было, я не могу описать. Это было то самое каханне, вось момент кахання, калі я закахаўся нанова ў беларускую мову. Вось гэты момент. Я і так яе шанаваў, па сутнасці. Тое, што я не размаўляю добра па-беларуску, гэта у мяне ёсць такі комплекс невялічкі. Не жадаю размаўляць на трасянкі, але ж это тое, што ёсць. Тое, што ёсць, я буду гэта рабіць, усё ж такі, гэта беларуская мова, хоць і трасянка. Вось так. Я пераклаў верш, які там у мяне ёсць, перакладаў я сам, і дапісаў кавалачак тэксту, каб не ўсё ж такі за мяне ўсё перавялі. Там прозу так. І мы не перакладалі, там ёсць моманты ў 10 главе, збіраюцца людзі і пачынаюць пад гітару пець песні, тыя самыя песні, якія мы пелі в общаге калісьці, на всякіх зборах, гэта ў асноўным рок-н-рол таго часу, гэта Цой, гэта Чаев, гэта ўсё, і мы вырашылі не перакладаць на беларускую мову творы Віктара Цоя, але ёсць перакладзены, але мы вырашылі не перакладаць, таму што каб людзі, якія рабілі тое ж самае пад гітару, яны успаміналі гэта ўсё. Каб гэта іх кранала трошачку. Я жадаў, чтобы яны знаходзіліся ў той момант на тых самых кухнях, у тых самых абшагах, бачылі людзей, якія ігралі на гітары, или самі яны пелі, падпявалі разам тым, што напісана. Але ж, канечне, там есть Лявон, там есть Кулінковіч, гэта ўсё на беларускай мове. Кулінковіча песня на рускай, таму ён исполняў яе на рускай мове. Але ж больш беларускага, чым Кулінковіч, на якой бы ён мове не пеў, я не ведаю. Ну, я не ведаю. Вось так. Засталося абраць лепшае пытанне. Так там у сям'ю ўсё пойдзе. У одну сям'ю пойдзе. Ось, ім трэба толькі абраць на мове ці на рускай? На мове. Ва Ўроцлаў на якой мове уязджаць? На мове. Добра. Зараз тады падпішу. Ёсць. Такая гісторыя. Але гэта была сапраўды атрымалася простая, комфортная, лёгкая для жыцця. Так. Праца, над якой была одной з самых складаных. Каб напісаць простую кнігу, трэба быць ваярковым чалавеком. Вось такім дзіўным чалавекам з'яўляецца аўтар, якога складаны характар, складанае мысленне. Таму працаваць над гэтай кніжкай было сапраўды вельмі цяжка, вельмі цікава. Яна даўжэй за многія нашы больш аб'ёмныя і тому што да кожнага нават знаку прыпынку
и там часто литр как бы слова это, скажем так, ви зацікавлені, звертав увагу. Нам от просить часто, що надто буває, ремонтні і спасали приходить. Не тому, що в этом сенсе я не столько проявил свой характер, сколько жадал, каб моя книга была такой, якой я написал ее. Каб не изменялся сенс. Там некоторые изменения были, якія ці убирали шутку, ці якой-то двойный сенс, двойчий сенс, ці штосьці в этом роде, и перфекционизм никуда не делся. Опять же. Ну, перфектная книга, ёлкина, и все значительно. Так? Дайте, критикуйте, я буду доволен. Ну и никакого в одном свете и он больше популярный был на конце прошлого столетия. Вы все зачитываете. По правде. Науковая фантастика, яка несе свою миссию, потому что, скажем так, форми цікавого оповідання про дивні речі, які відбуваються в чудовому фантастичному світі, завжди добре автор викладає некий мислення, некий погляд на мир, і показує нам не тільки мир будущий, який ми живемо, некие свої філософічні погляди на світ. Тому фантастика, я особисто лічу, розділ літератури, який яким так само ж на погляду на марксизм і все ми помним, що написано, а потім являється правдою. Штучную интеллигентную фантастику сложно еще в середине 50-х навык материального языка. Помним, была вот, як Жюль Верн описывал там глубоководные планы и так далее. Это вот земли. Полеты на Луну, тяжче. Ну, читаем книгу о астероиде, разумеем, а я может быть але она надто позитивная, как пужаться, и это одна из основных методов фантастики. Когда мы будем описывать, я же раз сказал, только конец света, только будем описывать, ну, это изначально человечество, это очень не так много. А когда мы будем писать противный судовый мир будущего, я на листе такой стороны. Как вы, автор? Спойлер на спойлер. Вам великий дар. Дякую вам за розповідь. Много радості зало. Небагато людей було. Небагато людей, що часто глядіть про інтерв'ю. Это не меньше.